Такс. Посылочки спочатку пораскидываем. Спадзяюся, я ўжо ў прамым этэры. Так. YouTube показвае, што гэта сапраўды так. Але спачатку раскідаем спасылачкі. Спасылачкі спачатку пораскидываем. Так. Спадзяюся, блядь, выбачаюся. Але прынамсі я пачуў, што я сябе чую. Дакладней, што ў прынцыпе мяне павінна быць чуваць на стрымчанскім. Текст дыскордзік спачатку. Дарэчы, напішыце вось як вам, таму што я-то пачуў, што я ўжо мой голас чуваць на стрыме толькі праз навушнікі, якія ляжаць у мяне на стале. Я іх пакуль што не хачу засоўваць у свае вушныя адтуліны. І наогул затэсце чат, калі вам не лянотна гэта зрабіць. Таму што, наколькі я бачу, пакуль што на экран нічога не выводзіцца. Такс. Everyone. Discord ёсць. Telegram ёсць. Тьютер. Тьютеры ваши гэтыя таксама. Таксама ёсць. Так, я бачу, чат пачаў працаваць. Вітаю, прывітанне. Java ці Java. Паглядзім, колькі сёння будзе людзей на трансляцыі. Так ужо атрымалася, што не атрымалася запусціць яе А6, як звычайна. Але з іншага боку, некаторыя з вас у чаце прасілі такія начныя трансляцыі. І сёння оная і наступіць. То бок, калі вы глядзіце маю трансляцыю з Беларусі, не ведаю, навошта вы гэта робіце, вас за гэта пасудзяць на бутэльку і будуць страхаць вашу мамку, пакуль вы, не ведаю, не прызнаецеся ва ўсіх магчымых арганізацыйных агентурных працах на польскую выведку. Але для вас гэта будзе цалкам начная трансляцыя, то бок, колькі там зараз-то ў Беларусі, гадзінаў 11 вечару. Прывітанне, Team 4025. Так, вебку не вывеў. Вебку. Вось. Я сёння без гумкі для валасоў. І, ў прынцыпе, я валасы, галаву памыў гадзіну перад стрымом. Ой. Таму на працягу этэру вы будзеце назіраць, як мае сальныя валосікі набіраюць аб'ёму. Прывітанне, рэалітэ. Ільга. Усім Ільга ў чат. Прыйшоў на словах пра мамку. Ну, слухай. Гэта што, ўсё ж такі... Твоя мамка ў тым ліку. Мамка, наша агульная мамка Беларусь. Як спяваецца ў песні. Не прадаецца мамка бацькоў. Мамка бацькоў не прадаецца. Так, ну, хто там уже далучыўся, то колькі нас глядзіць? 6 чалавек. Пішыце, як вашыя справы.
што хацелі б абмеркаваць. Нягледзячы на тое, што стрым пачаўся пазней на 3 гадзіны, у нас все роўна ў запасе з вами 3 гадзінашкі стрыму. Я буду чытаць ваши паведамленні ў чаце, буду адказваць на ваши донаты. Безумоўна, можете замаўляць відосікі для тых, хто ўпершыню з намі. Відосы замаўляюцца па цэнніку ў правым ніжнім куце, спасылкі ўсе знаходзяцца ў апісанні пад стрымом, або, я, дарэчы, пастаянна забываю нагадваць, спасылкі таксама ёсць вон там, дзе напісана ўсе спасылкі тут, яны таксама там ёсць спасылкі на донаты. Але акрамя донатаў, давайте я закину ў чат яшчэ спасылку на наш Google Sheet, так званы Google Call, на якім знаходзіцца спіс відэа ўжо замоўленых. Вось. Ну, наогул у нас звычайна ў суботу шмат паведамленняў у чаце, ёсць на што адказваць, таму можам спачатку з вами проста поразмаўляць, поразважаць, абмеркаваць якія-небудзь апошнія падзеі. Льга і табе, не прадаецца льга бацькоў. Так, я думаю, нам трэба стварыць нейкую лаянку такую, якую мы будзем замяняць словом ільга. Тыпу там, не ведаю, я цябе у рот ільга, я твою мамку у рот ільга. На спине у твоего дядка. Так, адукацыйны контент. Вось я для сябе абнаружыў знянацку, падзялюся з вами апошнім адкрыццём, калі ўжо вы пакуль не пішаце там канкрэтных нейкіх пытанняў, тэмаў для абмеркавання. Падзялюся сваім назіраннем. Карацей, у мяне зараз адбываецца прадмет такі ва ўніверсітэце, называецца неўраэндакрыналогія. І мы на першай лекцыі пачалі праходзіць гісторыю эндакрыналогіі, і фактычна пачынальнікам неўраэндакрыналогіі з'яўляецца Арнольд Бартольд, по-моему, калі мне памяць не здраджвае, калі я правільна ўзгадаў ягонае прозвішча. Чалавек, які праводзіў у свой час эксперыменты над пеўнямі, выдаляючы ім тэстыкулы, такім чынам правяраючы, якая роля гэтых тэстыкулаў, у прынцыпе, ёсць у гэтай птушкі. Выбачаюся за свіст, у мяне шчыліны паміж зубамі. Дык вось, апынулася, што у пеўняў, у якіх тэстыкулы былі выдаленыя на ранніх этапах развіцця, развіваюцца як так званыя капоны. Гэта такія пеўні без характэрнага апярэння, без грэбня на галаве. Ну, карацей, яны выглядаюць як такія шэрыя куры. Але калі, напрыклад, тэстыкулы былі спачатку выдаленыя, а потым перасаджаныя з іншага пеўня, то арганізм развіваецца як нармальны мужчынскі. Ну і, значыцца, гэта была проста такая тэорыя свайго часу, што развіццё палавое кантралюецца выключна нервовай сістэмай. А Бертольд, ён просто паказаў, што калі ён перасаджваў гэтыя тэстыкулы з аднаго пеўня на другога, там развіваліся крывяносныя сасуды выключна. І гэтага было дастаткова, каб певень развіваўся ў мужчынскі арганізм. Ну і па выніку гэтая тэорыя фактычна зрабілася асновай сучаснай эндакрыналогіі. Тое, што у нас рэгуляторная сістэма ў арганізме, гэта нервовая, канешне, у значнай ступені, але таксама і эндакрынная. Вось калі я кажу, што мазгі гэта не суп гэта акурат крывяносная наша сістэма больш, і гармоны дзейнічаюць менавіта праз яе. Але гэтую ўсю гісторыю я вам вырашыў распавесці толькі таму, што я адкрыў, што навучным кіраўніком Бертольда быў Блюменбах. Правильно я зараз вымавіў ягонае прозвішча? Блюменбах, так. Чалавек, які ў прынцыпе свайго часу стварыў канцэпцыю расы.
падзяліў чалавецтва на 5 рас. У яго была раса каўказская белая, была раса эфіопская чорная, была раса амерыканская чырвоная, была раса монголоидная жоўтая і раса малайская карычневая так званая. Вось я абсалютна для сябе знянацку гэтую інфармацыю знайшоў тупо на Вікіпедыі, таму што мне было цікава пачытаць пра першапачаткоўцаў эндакрыналогіі, а апынулася, што гэта яшчэ і мае такія сувязі з антрапалогіяй, з расалогіяй. Такая хуйня. Таемнае ільгнае таварыства. Я маму ільгаў, так. Алох, тарпедная ільга. Бля, я думал, ты зараз распавядзеш про суполку Літвіны 2.0. Не, это ты толькі можаш такое распавесці, я не паглыблены. Я ведаю толькі, што ў Літвіны 2.0 нельга рэпасціць допісы з Літвіноў 1.0, таму што той паблос захапілі літувісы, якія адмовіліся жаць і вырашылі аджаць паблос барбарскімі сваімі метадамі. Балскімі, я хацеў сказаць, не барбарскімі, балскімі. Так. Був сьогодні стрім Франкотика. Я його спитав, чи не хоче він колабу з Маргінезом, на що він відповів, що можна, і він зацікавлений. Роби з цією інформацією, що хочеш. Калі Франкотик ведае, хто я такі, то чаму б і не. Мне, ведаеш, перыядычна пісалі на стрымах людзі ў чаце, тыпу, блядь, там на стрыме гісторыя ўсяго, стрымер сказаў, што хоча з табой пастрыміць, і вся хуйня. Прайшло некалькі месяцаў, я ніякіх паведамленняў ад ніякіх гісторыяў і ніякіх усяго не атрымаў. Але, Франкотик, дарэчы, я вось думаю, каго мне запрасіць на стрым у гэтым месяцы. Магчыма, варта пастрыміць з Франкотыкам, хто яго ведае. Калі калаба з беларускім жаўнерам, я чуў, ён аматар іх. Да, я прямо зараз здзяйсняю калаб з беларускім жаўнерам, ён у мяне проста пад сталом, яго рот заняты, не можа гаварыць у гэтую хвіліну. Як табе Этэр Светава і Маргінала? Я не глядзеў Этэр Светава і Маргінала, ёсць падазрэнне, што ён нічым не адрозніваецца ад папярэдняга стрыму са Светавым і Маргіналам, як было ў тым пупе. Чарговая прамая лінія з Уладзімірам Пуціным. Няма ніякіх розніцаў гэтай лініі з Уладзімірам Пуціным ад папярэдніх. Вось калі хтосьці ведае гэтую клясыку. Мазач база, красава, він сказав тобі написати, я написав. Гэта нейкая дзіўная спроба камунікацыі. Окей, я буду трымаць гэта ў галаве. Вось, магчыма, я яму напишу. Возьму так хуяку, просто достану, выкладу на стол, скажу, блядь, го на стрым. Так, варта пастрыміць з жоўтым кутком. Блядь, жоўты кут залазінься уже, ты заебал, кожны стрым пішаш одну і тую ж хуйню, колькі можна. Стрым нудны быў. Як і любы стрым са Светавым, блядь, апошнія 2 гады. Па-мойму, усе тейкі Светава ўжо на памяць трэба ведаць пра нашых мальчыкаў і... апошнім часам хіба што пра міласэрнага Пуціна і пра міласэрнага Лукашэнку дадалося. А так одна хуйня, ў прынцыпе. Нічога такога. Што вам яшчэ распавесці? Пішыце што-небудзь цікавае. Іначай я проста відос пастаўлю. Раса дрыгавічоў найвышэйшая. Так, найвышэйшая пасля крывічоў, папрашу. Вось, дарэчы, кажучы пра расалогію, нельга не ўзгадаць расы, на якія падзяляецца беларускі народ гістарычна. Прынамсі, пасля Чарнобылю гэты падзел просто найвыразнейшым зрабіўся. Гэта, па-першае, у нас ёсць раса крывічоў. Гэта Віцебская вобласць, гэта такі, умоўна кажучы, гэта, канешне, тэрыторыя былога полацкага княства, але, так, прыблізна
паўночны ўсход Беларусі. Прыблізна паўночны ўсход Беларусі гэта крывічы. А на захадзе абітаюць, як вы ўжо ведаеце, старыя ліцвіны. Пра іх шмат не скажаш, яны старыя і яны ліцвіны пры гэтым. Частка з іх гэта адкрытыя ябалты. На поўдні жывуць сабе ціха, мірна, часамі робячы вылазкі ў культурную прастору у выглядзе рэп-альбомаў палюшукі. Вось ёсць там заходнія палюшукі, усходнія палюшукі, але гэта падзел састарэлы. Састарэлы пасля Чарнобылю ёсць толькі адно палессе, вось гэта тыя радыеактыўныя мутанты, якія перажылі сутыкнення з радыеактыўным ветрам, ну і засталіся жыць на балотах, там вось на поўдні Беларусі. Гэта поўдзень Берасцейскай і Гомельскай вобласцяў. Ёсць яшчэ асобна можна вылучыць менскіх педаркоў, якіх як ачко разрываюць проста паміж усімі, а і адначасова туды ўсе і імкнуцца у гэтую самую дзірачку. Такая расалёгія беларуская. Магчыма, калісьці пра гэта будуць пісаць на Вікіпедыі. Щось пізно, нині стрім. Я ж сказаў, ну не атрымалася раней сёння. Паглядзім, мабыць, людзі прыйдуць, і больш за тое, людзі патрабавалі начны стрым. Вось, я даў вам начны стрым. Хопіць ныць. Нашы маргінезікі ў маятніках, усе расы роўныя, але вышэй дрыгавічоў не скочыш. Блядь, дрыгавічы па калена ў балоце, ёпта. І ў іх са штаніны ліецца, камон. Віцеблянін, ты полацк не чапай. А я што, чапаў полацк? Я толькі маму твою зачапіў. Прабач. Прабач, калі трахнуў. Прабач, калі ільгаў, дакладней. Не ільжы мне маю піську. Мінчук, граўно гэй, Дрыговія будзе вольна і годзе карміць Менск. Беларусь, турма народаў, Поліщуки, це як в грі престолів жителі перешийка ріди, так, перешийка, перегорловийка. Дрыгавічам не патрэбныя нахлебнікі з Менску. І то правда, і то правда. Ну, дрыгавічы, яны не тое, каб калісьці, у прынцыпе, вылучаліся высокім узроўнем жыцця, культуры. Почытайце там Карацкевіцкую якую-небудзь, гэтае дзікае паляванне караля Стаха. Там проста апісваецца гэтае вашае палессе ва ўсіх фарбах. Дрыговія, крывія, радзімія, палессе разам супраць менскага прыгнёту. Ты забыў Ліцьву. Прабач. Прабач, але Ліцьва ў гэтым шэрагу павінна стаяць на першым месцы. Такс. Давайте тады відосик, мабыць, выцягнем. Што ў нас там было наогул? Другая чарга. Другая чарга. Так, пра ліцвінізм. Пра ліцвінізм гэта гучыць як песня Летова, блядь. Пра дурачка, пра ліцвінізм. Які там тайм-код у нас? 14:05. Давайте. Дарэчы, праверым яшчэ на ўсялякі данаты, каб не прашляпіць. Так, на стрімлепсе нічога. На Donation Alert таксама нічога. Заклікаю вас данаціць. Але ў нас тут, в прынцыпе, ёсць што глядзець. Цэлых 35 хвілінаў, блядь, контенту пра ліцвінізм. Мы ўжо которую трансляцыю глядзім выключна гэты кал пра ліцвіноў, але, паходу, людзям сапраўды цікава. Ну што ж, хто я такі, каб вам тлумачыць, які контент цікавейшы, правда?
Тикс. А у нас видео с каналу Рудобельская показуха. Называется Litvinism, an instrument of hybrid warfare. Дрыгавічам не патрэбна, гэта я чытаў ужо. Абвяшчаем стварэнне лігі паняволеных нацыяў Беларусі. Дарэчы, я гэта напісаў дрыгавіцкай мовай. Так, напісаў, блядь, калам на сцяне. Ходзіць ліцвініст па лесе, так. Шукае ліцвініст. Шукае ліцвін. Стары за сябе. Ходзіць кунігас по лесу, ішчыт кунігас. Другой кунігас. Давайте глядзім. Але я нагадваю, што можете пісаць далей свае паведамленні. Гэта вітаецца вельмі. Секунду. Больше всего интересно, Фу, демократия. Вильнюс, скажем, исконно белорусский. Мне здаецца, я гэта ўжо казаў, але не устаю гэта паўтараць, не стамляюся. Город было интересно посмотреть в этом плане. Исконно белорусский город? Ну, потому что было раньше ВКЛ, вот, столица была Вильнюс. Ну и там во время Советского Союза, в общем, отдали в Литву эту всю движуху. Насколько я помню, не буду привирать, но в целом, то есть, он имеет белорусские корни, город. Aš turėjau džiaugsmą dėstyti EU atėms baltarusių studentams. Tiems tokiems demokratams Lukašenka šuo didesnių šovinistų, nacionalistų aš nesutikau. Jie aiškino man, kad mes iš vis esame niekaščiai, kad mes iš jų atėmėm visus herojus ir aš так paskui pavogėm. Блять, гэты чал падобны на Лімонова, а тут хуй злева ён выглядае як вядучы на канале зроблена ў Польшчы. Я клянуся, блять. Atėmėm kunigaikščius jų. Кунігайшчыс ю. Найновшай гісторыі Выбачайце, у мяне просто свае асацыяцыі з гэтым выразам. ліцвінскую спадчыну фактычна апанавалі сённяшнія літоўцы. Маўляў, мы і толькі мы ёсць нашчадкамі тых гістарычных ліцвінаў і іх дзяржаў. Мы маргінальны. Але дзе ж там? Сэрца дзяржаву склалі з'яўнілі заходняй Беларусі з такімі ўмацаванымі гарадамі, як Новапрадак, Волковысь, Гародня, Слонім і іншыя. This is a classic false narrative promoted by Litvinists, in which the core of the Grand Duchy of Lithuania was in Novogrudok. Ой, дарэчы, памятаю, была калісьці мапа такая у сеціве, тыпу цэлая старонка, на якой былі паказаныя межы ВКЛ у розныя перыяды гісторыі, але чамусьці пазней старонка перастала працаваць. Не ведаю, ці яна ёсць цяпер. Ну, раней было цікава паглядзець проста на межы, тыпу, там быў такі падзел на даты, у якія гады фактычна перыяду, якія кіраваў той ці іншы князь, і межы, якія гэты князь пасля сябе пакінуў. То бок, вывучаць гісторыю нейкую на такім базавым узроўні па гэтай мапе, з дапамогай дакладней гэтай мапы было, і зручна, і досыць займальна. Or around it. In this slightly older Budzma Belarusimi article, it is stated that no one can change the fact that Lithuanians were a disenfranchised national minority within the Grand Duchy of Lithuania. Вильня, як моноэтничный город, это не Вильня, это фигня некая. Давид, не маркетинговка, часто вышел князем Виндолга, и тут мы затянуть спустим с тобой. Да ты белорус, называй твое наклади. Я видим княжком литовским, сербом погони, сановским войском, покрочим дали своим шляхом пыльным. Князьки дыми, основы хвили, сон легендарный, фолчару лата, на Википедии про это богато. На Википедии багаты, там просто, блядь, два сказа тексту. Ось гэта багата, конечно. Год 1362, шараться дидри молодости, наши японские синие воды, простые троха на золотой орды, и княжство литовское равноопасное. Мне аднаму здаецца, што гэтая аўдыёдарожка была трошачкі
Выкручанае ў сэнсе пічу, блядь, нібыта на яе наклалі аўтатюн нейкі дзічэйшы. Сьогоднішній держави Європи. Далі розкопать світа. Князь литовський, княже цвіта. Тевтонський орден нам погрожає. Трумпета бумба, все вирішає. Вітом зіграє Тевтонським королем. Я прычым не памятаю у арыгінальнай дарожцы такіх зменаў. Крижаком от королев, металлолом. Великокняжество Литовское, Русское и Жамойцкое. Литовское — это мы, Русское — это, собственно, Украина, и Жамойцкое — это вот те наши опорные весные братья, которые сегодня называются Литва. Вот смотрите, тот же Жуляговский, например, генерал Жуляговский, основатель Средней Литвы. Бля, тут будуць якія-небудзь аргументы, ці гэта проста нарэзка розных выказванняў, рознай ступені крынжовасці або карэктнасці, прафесійнасці беларускіх дзеячоў. Когда, собственно говоря... Ці гэта класычны прыклад таго, што мы проста зацытуем аргументы нашых супернікаў з іранічнай інтанацыі і зробім выгляд, быццам бы мы ўсе гэтыя аргументы перамаглі. Белорусы, западные белорусы, или, ну, можно сказать, что исторические литвины, собрались и пошли, собственно говоря, полностью залили теперешнюю столицу, вот теперешний Литву. И никто не сопротивлялся, кстати, потому что свои пришли. Поэтому вот опять же в кругу этой интеллигенции тоже Чеслав Мулаш когда-то поднимал вопрос: смотрите, чтобы Вильня не стала нашим Иерусалимом. Иерусалим, он не может принадлежать этому народу. И когда начинается приватизация Иерусалима, то, ну, вот отсюда и начинается Вильня. Он должен быть открыт для всех. Хуйня нейкая. Бульба, як заўсёды, блядь, прыйшоў, насраў сваім ротам і збег. Маргінез, що найбільше зламало білоруську ідентичність і самоусвідомлення? Ну, коректней було б задати питання, що найбільше збудувало ту ж саму ідентичність. Чаму ты закладаеш, што калісьці беларуская ідэнтычнасць была пабудаваная і працавала як гадзіннік, а потым прыйшла нейкая знешняя з'ява і яе паламала. Ну, калі мы кажам пра ідэнтычнасць у сэнсе беларускай нацыі, калі твоё пытанне можна перафармуляваць, каб яно гучала: Маргінез, що найбільше зламало беларускую нацыю, то беларускай нацыі проста не існавала ніколі. Там не было чаго ламаць. Калі мы кажам пра вялікае княства літоўскае, там не было нацыі у цяперашнім разуменні гэтага слова. Менавіта таму ўсе спрэчкі наконт таго, чыя Вільня, насамрэч не маюць абсалютна ніякага сэнсу. Таму што Вільня, як ужо ўзгадвалася, здаецца, у гэтай падборцы, монаэтнічная Вільня — гэта фігня нейкая. Ну гэта сапраўды так, таму што Вільня ніколі не была монаэтнічная. І наўрад ці такі мегаполіс сярэднявечны мог быць, у прынцыпе, монаэтнічным, нават калі б хацеў. Таму што проста розныя этнасы выконвалі розныя ролі у тым самым вялікім княстве, у тым ліку у так званай сталіцы. Ну, такога паняцця як сталіца не было, там была сядзіба князя, была сядзіба сойму, хаця сойм ён таксама адбываўся ў розных самых месцах. Часамі гэта і гародня была, часамі гэта былі розныя польскія гарады, розныя там гарады вялікага княства. Не памятаю, ці ў Любліні адбываліся соймы. Ну, прынамсі, унія была падпісаная ў Любліні, гэта таксама досыць значная падзея. Да не было ніякай проста беларускай нацыі. Нават літоўскай нацыі ніякай не было. То бок не было такой нацыі, якую можна было б назваць Літва. Было вялікае княства літоўскае. У вялікім княстве літоўскім людзі сябе асацыявалі або па рэлігіі, або па роду, то бок да якога роду яны належаць, калі ў іх сапраўды высакародныя нейкія, яны належаць да высакароднага саслоўя, да шляхты. Або, скажам, ну, па мясцовасці, тутэйшыя мы, то бок, не ведаю, віцебскія, казалі, што яны віцебскія, якія-небудзь вілейцы казалі, што яны вілейцы, якія-небудзь там пінчукі казалі, што яны тутэйшыя пінчукі, гэтак далей.
спекуляцыі наконт таго, што кагосьці там называлі літвінам, кагосьці русінам, гэта, ну, мне здаецца, звычайна ўсё ж такі яно тычыцца ўсё ж такі таго, як гэтыя народы называлі знешнія назіральнікі. То бок знешнія назіральнікі сапраўды маглі падзяліць Вялікае княства Літоўскае на Літву умоўную, на Русь, на Жмуць і гэтак далей, гэтак далей. Але калі мы запыталі гэтых людзей, уласна кажучы, кім яны сябе лічаць, то мы б хутчэй за ўсё атрымалі тыя адказы, якія я ўзгадаў, таму што ў значнай ступені вось п'еса Янкі Купалы тутэйшая, яна была напісаная у 20-х, здаецца, гадах папярэдняга стагоддзя, то бок фактычна гэта такі пераход ад 19 да 20 стагоддзя. І нават у тыя часы захоўвалася гэтая тутэйшая ідэнтычнасць. Беларусы шмат хто сябе у першую чаргу ідэнтыфікаваў з той малой мясцовасцю, са сваёй малой радзімай, з той малой мясцовасцю, у якой ён нарадзіўся і вырас, хутчэй за ўсё, яе ніколі не пакідаючы. Таму ён не можа, як чалавек можа асацыяваць сябе з вялікай нейкай тэрыторыяй, з вялікім народам, калі ён ніколі ў сваім жыцці не пакідаў межы ўласнай вёскі, у якой ён нарадзіўся, вырас, стварыў сям'ю і там хутчэй за ўсё і памёр. Ось. То бок ён можа сябе асацыяваць з нейкай рэлігіяй, там, скажам, з праваслаўем, таму што ён ходзіць да царквы і там яму кажуць, што ты, блядь, праваслаўны. І ўсё. А такая з'ява, як, скажам, масавая адукацыя, масавая школьная адукацыя, школы, у якіх маглі б табе распавесці, што ты насамрэч належыш да беларускай нацыі, яны з'явіліся досыць позна. І гэта такая мадэрновая з'ява, ну, зрэшту, як і нацыя сама па сабе. Вось. Ну і нават сёння там, скажем, напрыклад, сустракаеш ты якога-небудзь вясковага жыхара у Беларусі, ён размаўляе, ну, са сваімі асаблівасцямі, але па сутнасці на чыстай беларускай мове. Я не ведаю, наколькі гэта актуальна зараз. У маім дзяцінстве я са сваімі бабулямі і дзядулямі кантактаваў, я чуў, што яны размаўляюць па-беларуску, а гэта быў усход Беларусі, так званы зрусіфікаваны, блядь, рэгіён. Ну і калі пытаеш, ось, ты гарадскі такі хлопчык, размаўляеш па-расейску збольшага, пытаеш у сваю бабулю, чаму вось ты на такой дзіўнай мове размаўляеш, гэта беларуская? Не, ўнучок, гэта ў мяне такая руская. Або не, гэта наша тутэйшая гаворка. То бок у людзей нават па сённяшні дзень захавалася гэтая тутэйшая, хутчэй, на мой погляд, дарэчы, здаравейшая ідэнтычнасць, чым любая ідэнтычнасць, звязаная з нацыяй. Таму, ну, беларуская нацыя, яна проста так і не паўстала, і магчыма, і не трэба, каб яна паўставала, это ўсё ж такі. Таму не было ніякага чынніку, які яе зламаў. Мабыць, былі чыннікі, якія не дазволілі ёй развіцца, але гэта ўжо іншае пытанне. Нацыя дрыгавіцкая была заўсёды, і пінчукі казалі, што не так. Назвы, моменти в історії, в які, на твою думку, білоруси змогли б сформувати сильну монолітну націю і ідентичність. Я не ведаю, а чаму яны павінны былі гэта зрабіць? Не вельмі ясна. Не вельмі ясна. То бок, магчыма, калі б, скажем, Рэч Паспалітая была маналітнейшай такой дзяржавай, у якой войска кіравалася па адным чалавекам, вялікім князем або каралём, магчыма, проста гэтыя тэрыторыі яны б не патрапілі пад уплыў суседзяў, то бок там прускай імперыі, аўстра-венгерскай і расейскай. Ну, у нашым выпадку беларускім гэта цалкам была расейская імперыя, цалкам Беларусь патрапіла пад уладанне расійскай імперыі, прычым гэта не была нейкая там асобная, не быў нейкі асобны суб'ект, як якое-небудзь польскае каралеўства, якое таксама, дарэчы, з цягам часу зліквідавалі, але, ну, прынамсі, некаторы час існавала. Вось. Ну, калі б у войнах беларускую шляхту не расхуярылі проста ўшчэнт,
калі б у паўстаннях гэтага не адбылося ў другі, у трэці раз, чацвёрты, пяты і гэтак далей, магчыма, быў бы шанец, як і у палякаў, напрыклад, сфармаваць нейкую форму міжваеннай дзяржавы. Вось з 18 па 39 год. І магчыма, у такім выпадку напад Гітлера і Сталіна на Польшчу быў бы, ну, калі не немагчымы, то прынамсі затруднены. Вось, але ну прынамсі так, хаця зноў ж такі гэта павінна ў першую чаргу было б цікавіць палякаў, а не беларусаў. Нам-то хутчэй за ўсё была б і так пізда. Але прынамсі, вось ведаеце, у значнай ступені развіццё сучаснай польскай нацыі павінна падзякаваць. Яно ўзнікла, сучасная польская нацыя ўзнікла дзякуючы таму, што ў палякаў у прынцыпе існавала такое фармаванне, як міжваенная Польшча. Таму што калі ты памятаеш, што твае дзядулі і бабулі змагаліся у войнах за Польшчу, а не нейкі крынжовы Савецкі Саюз у чырвонай арміі, у цябе з'яўляюцца падставы чыста на ўзроўні арганізацыі гарызантальнай твайго грамадства, каб забяспечваць сваю незалежнасць нават пад пратэктаратам Савецкага Саюзу. Польшча, яна ніколі не ўваходзіла ў склад Савецкага Саюзу. Тут заўсёды была большая свабода рэлігіі, была большая свабода творчасці. Хаця пры гэтым менш дывідэндаў, менш грошаў з Масквы. То бок тут, канешне, набудавалі усялякай хуйні, тыпу там палаца культуры і навукі ў Варшаве. Але збольшага, вось метро, напрыклад, так і не пабудавалі ў Варшаве. Хаця ва ўсіх рэспубліках, у сталіцах усіх рэспублік Савецкага Саюзу, скажем, там у Менску, у Кіеве, здаецца, нават тут Тбілісі, пабудавалі метро за маскоўскія грошы і за кошт маскоўскіх архітэктараў, маскоўскіх, я не ведаю, як называецца чалавек, які будуе метро. Ну, архітэктар метро. Гэта, блядь, глінамес, які дзіркі, блядь, пранізае сваімі цягнікамі. Але, ну, палякі заплацілі гэтую цану за тое, каб быць вольнымі, і ў іх атрымалася проста быць менш залежнымі ад цаўку, мець больш аўтаноміі, то бок палякамі кіравалі хоць і камуністы, але свае камуністы, беларусамі ўвесь час кіравалі то расейцы, то габрэі, то проста здраднікі беларускай нацыі. Вось падчас позняга, хутчэй, Савецкага Саюзу гэта праявілася. На пачатку гэта былі менавіта што прадстаўнікі самых розных і іншых нацыянальнасцяў, іншых этнасаў. Я ўжо не кажу пра тое, якую палітыку праводзілі гэтыя персанажы, накшталт таго ж Машэрава, які праводзіў палітыку масавага зачынення беларускамоўных школаў. Уявіць сабе нешта падобнае на тэрыторыі Польскай Народнай Рэспублікі, вось гэтай падначаленай саветам, было фактычна немагчыма. І ў значнай ступені я гэта тлумачу тым проста, што палякі мелі гэтае акенка невялічкае, гэтае, колькі там 20 год міжваеннай дзяржавы, калі яны сфармавалі проста нейкі новы праект. Яны яго сфармавалі і на ўзроўні ідэалогіі, на ўзроўні публіцыстыкі, яны яго сфармавалі на ўзроўні культуры, творчасці, на ўзроўні палітычным, на ўзроўні вайсковым. Тая ж самая армія краёвая не паўстала б ніяк, калі б не гэтая міжваенная Польшча. І, дарэчы, я гэта таксама звязваю яшчэ з тым, што палякі нашмат менш былі схільныя супрацоўнічаць з мясцовай нямецкай акупацыйнай адміністрацыяй. Таму што, скажам, якія-небудзь беларусы і украінцы, у якіх у прынцыпе не атрымалася, ну, украінцы ў большай ступені, канешне, але беларусы якія-небудзь, у якіх увогуле не было ніякага шансу пабудаваць сваю ўласную дзяржаву. Дарэчы, спадзяюся, што вам не перашкаджае гук фену. Калі што, пішыце, магу... Хаця, мне здаецца, і так ужо стаяць гэтыя фільтры. Я, па сутнасці, мала што магу з гэтым зрабіць. Ну, яшчэ адзін noise gate накласці на мікрафон. У беларусаў не было аніякага шансу пабудаваць нейкую ўласную беларускую дзяржаву,
Таму што на тэрыторыі Беларусі досыць хутка паўстала БССР. І гэтую самую БССР людзі, калі у яе пажылі 20 тых год, памятаючы яшчэ сітуацыю, калі немцы фактычна дазволілі аб'явіць аб незалежнай рэспубліцы Беларусь, прынялі вось гэтых самых нямецкіх акупантаў за вызваліцеляў абсалютна заканамерна. Таму што ў той час, калі палякі будавалі сваю там хоць і неказістую, крынжовую, няўдалую, але дзяржаву самастойную, беларусы, блядь, просто гнілі ў турмах савецкіх, ляжалі з кулямі ў ілбах па якіх-небудзь лошадскіх ярах і курапатах. Ну, курапаты, дарэчы, гэта назва пазняка, яна не мае ніякага дачынення да канкрэтнай геаграфічнай там плошчы. Або працавалі ў Сібіры, вось як Аляхновіч які-небудзь на салоўках. Палякам не прыходзілася цярпець прыгнёт саветаў. Разам з тым у іх была магчымасць стварыць свае нейкія падпольныя арганізацыі. А ў беларусаў просто не было на што абаперціся. На што ты абапрэшся, калі цэлыя 20 год твой народ фізычна вынішчаўся. Вынішчалася эліта, вынішчаліся людзі здольныя, людзі маёмыя, людзі ідэйныя. Яны ўсе ляжаць у зямлі. Ну на што ты будзеш абапірацца? Ну, у тебя просто выбору няма, ты будешь абапірацца на акупацыйную нямецкую адміністрацыю. У палякаў быў выбор гэтага не рабіць, і яны гэтага не рабілі. Я гэта тлумачу так. Вось, то бок чыннікі такія, як вайна, яшчэ, скажам, калі існавала Рэч Паспалітая, потым паўстанне, потым пра рэлігію можна было б спіздануць што-небудзь. Беларусы паганцы, разумееце, у чым праблема? Беларусаў не вельмі атрымліваецца сфармаваць сваю ідэнтычнасць на праваслаўе. Яны ўсе нібыта праваслаўныя, але, блядь, я просто ўжо столькі разоў разважаў наконт рэлігіі беларусаў на стрымах, што я не хачу паўтарацца, але, блядь, беларусаў няма ніхуя праваслаўнай ідэнтычнасці, ніводзін беларус ніколі ў жыцці не чытаў Бібліі і тым больш, блядь, не рабіў гэта па-беларуску. А аб чым вы кажаце? У царкву беларус сярэдні ходзіць толькі, каб свайго дзіцяці пасвяціць, блядь, акунуць вадою мачу попа, дупа па-беларуску калі. І іншыя нагоды заключаюцца ў тым, каб прыйсці, блядь, яйкі пасвінціць нахуй. Тое, што ў прынцыпе забаронена рабіць у рамках хрысціянства, таму што гэта паганізм люцейшы. Ну, усім похуй. Ну, а сваёй арганізаванай рэлігіі нейкай інстытуцыянальнай у беларусаў не ўзнікла. І гэтая праблема, яна палягае яшчэ там недзе ў пачатку сярэднявечча, калі замест таго, каб пабудаваць сваю ўласную этнічную рэлігію з пэўным пантэонам, скажам, якая ось такая магчымасць была яшчэ пры князі Уладзіміры яшчэ за часоў Кіеўскай Русі. Ну а потым ужо ўсё, блядь, прынялі хрысціянства, прынялі праваслаўе, і паступова народ счухваўся, а эліце, у прынцыпе, зрабілася похуй на мясцовае вераванне. Ну, так і атрымалася, што, блядь, эліта ўся-то перадохла нахуй, а народ застаўся паганскім, пры гэтым без сваёй уласнай рэлігіі сфармуляванай. Ну, і як у такім грамадстве магчымая нейкая маналітнасць, магчымы нейкі супольны чын? Да ніяк. То бок праблемы яны ўзнікалі на розных этапах гістарычных. Гэта спачатку там прыняццё хрысціянства, адмаўленне ад будавання уласнага і рэлігійнага праекту. Потым гэта войны, гэта вынішчэнне эліты, і падчас вайны, і падчас забораў так званых падзелаў Рэчы Паспалітай, потым Савок, ну і сучасная Беларусь
з гэтага пункту гледжання яна не тое каб вельмі адрозніваецца, геноцид беларускага народу працягваецца, і не тое каб ёсць нейкія перспектывы таго, што гэты геноцид спыніцца. Вось табе і тыя фактары, якія не дазволілі беларусам стварыць нацыю, або калі не нацыю, прынамсі нейкі маналітны праект палітычны. Вось скажем такое пытанне, ці амерыканцы сучасныя гэта ў прынцыпе нацыя. Ёсць прычыны лічыць, што не, што насамрэч не нацыя. І магчыма гэта менавіта тая прычына, па якой ЗША кіруюць усім светам. Таму што яны адмовіліся ад будавання нацыі і сфармавалі сваю такую наднацыянальную ідэнтычнасць. Або наадварот паднацыянальную, ведаеце, у пэўнай ступені, таму што ў значнай ступені кожны амерыканец, ён, вядома, асацыюе сябе з Амерыкай, але з Амерыкай у той ступені, у якой Амерыка дазваляе яму быць тутэйшым. То бок для амерыканца амерыканскі праект гэта праект, які дазваляе яму быць тутэйшым і пакласці на ўсіх хуй. А праект нацыі гэта праект, калі не ты кладзеш хуй на ўсіх, а канкрэтны дзяржаўны чыноўнік прыходзі і кладзе хуй табе на ебала спачатку, проста хлешча цябе па шчаках гэтай залупай конскай, а потым уставляе табе ў задніцу сваю руку і пачынае яе разрываць проста на кавалкі. Так. Калі б Рэч Паспалітая захавалася да 1848 было паўстанне Літвы, так. Клясыка беларускай нацыі не існуе, ёсць паняволеныя нацыі Беларусі, дрыгавічы, крывічы, радзімічы ды іншыя. Хіба битви на Грунвальді і під Оршою не являються частиною білоруського міфу? Ну, гэта частина беларускага міфу у праекце. То бок гэты беларускі міф, ён не тое, каб увайшоў у выніку у беларускі сучасны праект, у праект сучаснай беларускай дзяржавы. Праект сучаснай беларускай дзяржавы, увесь сучасны беларускі нацыянальны міф, той, які падтрымліваецца ўладай Лукашэнкі, заключаецца ў тым, што беларусы гэта партызанская нацыя, і што адзіная гісторыя, якая ёсць у беларусаў, гэта БССР. А ўсё іншае гэта акупацыя спачатку Літвой, так званай, потым палякамі, потым расейцамі, і толькі у складзе Савецкага Саюзу беларусы атрымалі сваю незалежнасць. І тое, афіцыйна Дзень незалежнасці Беларусі святкуецца не па даце стварэння БССР ніхуя, а па даце вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. То бок гэта поўная шыза. Але гэта яшчэ раз пацвярджае, што ў беларусаў, ведаеце, гэта нават не так, як я сказаў, гэта не БССР, гэта канкрэтны перыяд БССР. Ведаеце чаму? Таму што, блядь, у гэты перыяд БССР адбылася маладосць Лукашэнкі і большай часткі ягоных апаратчыкаў. Яны дрочаць сваю мелкую хуяку на гэты перыяд, таму што яны маладыя былі тады. І ім гэта больш зразумела, таму што яны навучаліся ў савецкай школе, дзе ім распавядалі, блядь, пра ахуительных беларускіх партызанаў. Вось сучасны беларускі міф. А той міф, пра які ты кажаш, які спрабуюць стварыць людзі тыпу там Пазняка і ягоных паплечнікаў, ну і там розных нашых нацыянальных гісторыкаў, гэта ж проста, ну, такая праца ў стол у значнай ступені. То бок гэта, магчыма, ніколі не будзе рэалізавана на рэальным дзяржаўным маштабе. Беларусаў стварылі Кацярына II, Мікалай I, Сталін, Лукашенко. Так Латышонак сказаў. Я, дарэчы, вось сапраўды не бачу розніцы. Гэта як цытаваць Алеся Белага ў канале Роман Кунігас. У Тбілісі добрае метро, а вось у Літве няма метра. Дарэчы, цікава. Сапраўды у Вільні няма метра? Метро? Цікава, я не ведаў. Ну, магчыма, там гэта было выклікана чыста дэмаграфічнымі такімі поглядамі.
То бок, навошта, колькі там жыве-то ў Вільні чалавек. Магчыма, там і не патрэбнае ніякае метро. То бок хапае проста звычайнага грамадскага транспарту. Як і ў Эстоніі ці Латвіі і Малдове. Ну, гэта проста маленькія краіны, разумееш? Нават Грузія больш за Эстонію, там Латвію. Молдова, вось я не ўпэўнены. Але я і пра гісторыю Малдовы нічога не ведаю. Армянін, мяснікоў, мяснікян, так, беларусам і еврэі кіравалі. Ну так, ну які-небудзь гэты гей. І гэта зараз не слюр. Гэта сапраўднае прозвішча Габрэя, які кіраваў. Толькі я не памятаю, ці гэта быў БССР, ці ССРБ, ці, блядь, Літбел, карацей, там вось гэты салат розных дзяржаўных фармаванняў на пачатку 20-го стагоддзя, там трэба разбірацца. Але быў такі гей, і ён сапраўды кіраваў Беларусю, будучы пры гэтым габрэем, што робіцца ясна з ягонага прозвішча. Дык літувісы мелі, а беларусы не змаглі стварыць сваю дзяржаву. Што літувісы мелі? Та, до речі, Франкотик до своїх глядачів білорусів відповідав по-білоруську. Ну, така охуїтельна. Галичанин одним словом, так. Я б сказав новогородчанин. Галичина будзе вольнай, Салаўкі гэта не Сібір. Да похуй. Дрыгавічы падтрымліваюць сваіх галіцкіх братоў у вальцы за незалежнасць. Блядь, гэты чалавек, ён увесь час думае, што ён піша нейкія вельмі дасціпныя, смешныя рэчы ў чат. Пахлопайце, калі ласка, яму. Вось давайте я пахлопаю, і вы таксама напішыце ў чат вось апладысменты, калі ласка, для гэтага доўбіка. Давайте пахлопаем хлопчыку без паловы мазгоў, калі ласка. Вось чалавеку не пашанцавала з пунктамі IQ, мы павінны яго падтрымаць. Все ж таки мы тут група падтрымкі беларусаў у замежжы. Трэба дапамагаць нашым. Ствараць для іх прыемнае асяроддзе. Гэта каля Мурманску там беларусы вуніяты болей ці каталікі, праваслаўе ў сучасным выглядзе то маскоўшчына. Не, праваслаўе ў сучасным выглядзе гэта паганізм нейкі люты. А плюс савок. Такс. Давайте видосик далей глядзець. Я нешта прямо засынаю на стрыме, я сёння падстаміўся трохі, і нават зялёная гарбата не дапамагае. Дапамогуць мне толькі вашыя данаты. Чувак, ты маеш доебаты маргінеза дуручкай, ты на правільному шляху. Ты неяк неправільна ўспрыняў канцэпцыю апладысментаў. Я прасіў апладысменты. Так, что тут написано? Глава мобилизационного пункта полка Калиновского. Путь к свободе Беларуси лежит через поля сражений в Украине. Так. This gentleman is the chief of staff of the Kalinowski regiment. Объединение, что движет белорусами, которые идут на войну, нам рассказал глава штаб-квартиры калиновцев Павел Кухта. Я правильно разумею, что тут ему меняется у вину, так бы мовить, то, что он Калиновского назвал белорусом? То бок мы про гэта зараз будем спрашацца. Ну окей. Павел Кухта. Окей. То бок Калиновскага ніякага не было, быў Калиновскас. Добра. And according to him, we have performed вельмі навукова. very poorly in our history lesson. С литовцами мне спорить не доводилось, но пускай литовцы у квадратных дужках. Я бы тут іншие дужки поставил, конечно. Изучают историю, изучают, где была Литва, а где же Мойте. We should be learning where Lithuania was and where Samogitia was. This is another member of the Kalinowski regiment, Alech Ochinikau. Here is proof that he truly belongs to the unit. This is his TikTok account. Under this post, he considers Lithuania to be Samogitia and claims that our coat of arms should be a bear. This is his Facebook account. Here is his post featuring such lovely sweatshirts.
Here's Oleg wearing the sweatshirt himself. And this clothing looks innocently similar to certain other sweatshirts. Так. This skull is a symbol of peace and tranquility from the times of Nazi Germany. And if you require Блять, а гэта дакладна літувісамі зробленае відэа? То бок, ну, беларусаў літувісы будуць вінаваціць, блять, у тым, што яны выкарыстоўваюць нацысцкую сімволіку. Сур'ёзна? Цікавы бок, з якога яны вырашылі зайсці у крытыку беларускага ліцвінізму. more proof, pay attention to the officer's collar. The white race, please remember this, it will be very important shortly. In the comments under the post in question, Alex shares a telegram О, прывітанне, мазгавы суп. called Мы Belarusian сёння ўзгадывалі гэтае паняцце зноў. Resistance, in which there was the white race page, the graphic design we have already seen, and of course other near and dear to the heart symbols from the times when everyone lived happily ever after. А их сапраўдным гербом был Локис, медведь. Это был традиционный герб староста Жамойцкого. Ну, А што благога ў гербе мядзведь? Скажыце мне, калі ласка. Хоць хтосьці можа ў чаце патлумачыць, чаму мядзведь гэта хуёвы герб, хуёвы сімвол. Сучаснай Літвы. І нават у 1938 годзе планавалася у парламенце у Сейме Рэспублікі Літва разгледзець пытанне аб тым, каб вярнуцца да свайго традыцыйнага гербу, на гэтага мядзведзя. Ну, Локіс гэта па-літоўску. Так, і зараз нібыта павінныя быць аргументы насуперак, то бок не было такой прапановы, дзед пиздзіць, дзед звар'яцеў, ну-ка. Жамойцкі. Labiausiai keista, Не будзе. Ці будзе ўсё ж kad такі? tam tikros, sakykime, baltarusių diasporos asmenys, kurie yra išvykę į vakarus, kurie pristato save kaip opoziciją tuos naratyvus Kremliaus ir KGB sukurtus kartoj. Neigiamas mūsų Не будзе. Не будзе ніякіх аргументаў. Гэта проста было выразана з кантэксту і я не ведаю. Яны не зрабілі неправільна, зноў ж такі, паўтаруся. Яны павінны былі проста ўсё гэта прачытаць з іранічнай інтанацыі, тыпу «Ха! У нас прапанавалася для абмеркавання ў літувіскім сойме зрабіць герб медвядзя». Ухо! О, як можна было такое хуйню сказаць-то? О! Ну і так павінен быў уцягнуцца вось гэтыя 2, блядь, гадзіны 15 хвілінаў павінныя былі цягнуцца, каб гэта працавала сапраўды. Кым е бацькі Лукашенка? Лукашенка гэта твой брат. Ён жа украінец. tautinis identitetas, Таму ягоны бацька гэта Бандера. Па-мойму, відавочна. nes mes tampam tik tai, kaip ir Baltarusiai teigia, lietų visais, ne lietuviais, tais ne litvinais, kaip jie sako, nes jie tikrai litvinai, ir mes tampam kartais tik tai žemaičiais, na tai kas reiškia mūsų kertama per mūsų lietuvišką identitetą, nuneigiant mūsų tautybę. Зноў ж такі, колькі людзей сапраўды з прыведзеных нам за гэтыя 20 хвілінаў выказваліся за тое, каб Вільня зрабілася часткай РБ. Хоць хтосьці. Нешта такое там пиздзеў Владимир Орлоў з нацяжкай. Але хто з іх яшчэ нешта такое пиздзеў? Ну, блядь, ну ніхто ж нахуй. Ну, просто, блядь, ніхто. Блядь. Не, реально, щось відомо за них чи ні? Я не ведаю, мне не цікаво, блядь. Мне настільки похуй, ким були батьки Лукашенки, ти не повіриш. Я згадав про теорію, що дід Лукаша був фашиком. Блядь, коли б дід Лукаша був фашиком, гэта наадварот было б охуенно, блядь. Гэта было б прынамсі забаўна. Такая гістарычная іронія. Я за тое, каб РБ стала часткай Вільні. Я, дарэчы, таксама.
Lietuvos kariuomenės strateginės komunikacijos departamento atstovų teigimu, tokia istorijos samprata kaimyninės šalies piliečių mąstyme tai grėsmė nacionaliniam saugumui. Ką mes matom kartais, kada atvyksta turistai Baltarusių, kurie aiškina, kad tai yra Бо ты Baltarusijos коли хочешь показать, что ты дохуя консервативный и антимигрантский, и дохуя за уласную национальную историю, ты пачинаешь хуярить людей найбольш прыгнечаных и при гэтым, блядь, найбольш падобных да цябе і культурна і найбольш блізкіх гістарычна. Просто звычайны, блядь, крынжовы папулізм. Прычым я ўпэўнены, што такой хуйнёй там займаюцца што левыя, што правыя, блядь, без розніцы. Ну, так званыя правыя, так званыя левыя, насамрэч. состіння. Вялікая, праблема просто нацыянальнай бяспекі, блядь. Беларусы лічаць, што ВКЛ была і іхняй дзяржавай таксама. Просто абасрацца. Buvus ir kad tai yra baltarusiškas Vilnius, pavyzdžiui, ir kad greičiausiai, jeigu kiltų kažkoks karinis konfliktas, nebūtų sunku, panaudojant psichologinės informacinės operacijas, sutelkti visuomenę tam, kad Покажите мне хоть одну такую психологичную операцию, коли ласка. atsiimti savo Vilnius. Let's take a look at what the representatives of the Minsk regime are saying. День добрый добрым людям. Сегодня мы пошли... Так, а теперь давайте послухаем, блядь, лукашистов нахуй. А потым скажем, што, блядь, лукашысты і людзі, якія збеглі ад гэтага рэжыму ў замежжа, гэта адны і тыя ж людзі нахуй. Размову про город нашей Мары, нашу гістарычную столицу, нашу крыліцкую Мекку. Блядь, Ігор Марзалюк нават гэтую хуйню всю літувійскую крынжовую можа раскатаць у одно рыла, блядь, у одно ебало. Мабыць, тут... Мне тут, дарэчы, казалі, што тут была цытата нейкага дзеда, якая была абарваная на паўслове вось літувійскага нейкага эксперта, які таксама спрабаваў тлумачыць, што насамрэч Вільня яна не можа быць ані літувійскай, ані беларускай, таму што гэта, блядь, гістарычна поліэтнічны горад, сталіца вялікай сярэднявечнай дзяржавы. Але яны абрэзалі момант выключна, дзе ён кажа, што, блядь, Вільня не можа быць беларускай. Забылі, праўда, дадаць, што літувійскай таксама, але каго гэта ябе, ў прынцыпе-то. Нашу Вільню. У разнамоўных гістарычных старажытных тэкстах вы знойдзеце Вільно, Вільна, Вільня, але ніколі Вільнюс. Зараз павінныя быць аргументы, мы зараз пачуем з вами аргументы, што сапраўды у гістарычных крыніцах можна было сустрэць назву Вільнюс. Слухаем. Основали гэты дзівосны горад, гістарычную сталіцу Вялікага княства Літоўскага нашы продкі. У сэнсе не ад Марзалюка, а ад аўтара відэа. Усходнія славяне, крывічы. Вільня можа быць за межамі беларускай дзяржавы, але яна заўсёды мусіць заставацца ў нашым сэрцы, у нашай гістарычнай. То бок нават Марзалюк кажа, што яна можа заставацца за межамі нашай дзяржавы. Нават, блядь, Марзалюк нахуй. Я не ведаю, што гэта за відос, мне просто цікава. Гэта... Давайте пачытаем апісанне. Вядомы літоўскі актывіст Дамінікас Чывіліс прадставіў сваё бачанне таго, якім менавіта чынам літвінізм можа з'яўляцца інструментам гібрыднай агрэсіі Расіі. Пасля гэтага адбылася публічная дыскусія на гэты конт. Так, ебать. Нейкія, блядь, тайм-коды яшчэ пиздец. Прычым абсалютна некарэктна зроблена. Совет белорусам. Автор призывает белорусов строить свою национальную идентичность на правде, а не на мифах. Он предлагает опираться на историю Полоцкого княжества, Турова, Магдебургского права городов, роль белорусов в защите ВКЛ от Москвы, но при этом признать, что ядро ВКЛ было балтским. Так... Ахуенно. А чаму беларусы павінны адзначаць сваю роль у абароне ВКЛ ад Москвы, калі гэта была не іхняя дзяржава, зноў ж таки, блядь. Ай, блядь, сука.
Что такое ў прынцыпе ядро, блядь, у гэтым кантэксце? Патлумачце мне, калі ласка. Ядро было балтскім. Мабыць, маецца на ўвазе адзіная Расія, блядь, ядро, ці што? Я не ебу, нахуй. Ну тое, што балты далі пачатак вялікаму княству, па-мойму, любы ліцвініст готовы прызнаць. У чым праблема-то, блядь? Давайте паглядзім, якая доля славянскага насельніцтва была ў шляхце. То бок, якая доля насельніцтва складала сярэднюю клясу, такую сярэднюю шляхту. Хто гэта быў? Хто быў мясцовымі там ваяводамі, князямі у ВКЛ? Чаму ядро мы разглядаем там тэрытарыяльна ў прынцыпе, калі шляхецкае саслоўе яно было размазанае па ўсім вялікім княстве? Ну там былі пэўныя праблемкі на поўдні, што там былі канфлікты паміж мясцовай аседлай шляхтай і казакамі, скажем, людзьмі, якія не ўпісаліся у сістэму Рэчы Паспалітай, там вялікага княства. Але ну калі мы кажам пра землі сучаснай Беларусі, то там, канешне, былі розніцы. Там, ну, напрыклад, скажем, густасць насельніцтва Беларусі, ну, вялікага княства, яно было іншае, чы там, напрыклад, скажем, у параўнанні з польскай каронай, але ў прынцыпе это звычайная такая краіна, у якой людзі вядуць аседлы лад жыцця. Гэта не поўдзень, не стэп, гэта лясная мясцовасць, гэта палі, дзе трудзілася славянскае насельніцтва, якім кіравала, блядь, славянскае насельніцтва, славянская шляхта. Тое, што вялікія князі былі балтамі, гэта праўда. Ну, гэта, па-мойму, ніхто і не адмаўляе. Прынамсі, з прафесійных гісторыкаў, з людзей, якія шараць у гэтай тэме. З іншага боку, чаму мы лічым усіх балтаў датычнымі да сучаснай Літвы, гэта таксама пытанне, якое варта падымаць. Але, ну, ёпта, у чым праблема? Я не разумею. То бок, адзінае, што мяне радуе, што гэта проста нейкі, паходу, актывіст літувіскі, які не займаецца дзяржаўнай прапагандай, і гэта не з'яўляецца праграмай якой-небудзь школьнай праграмай для літувісаў. То бок, мяне цешыць толькі гэта. Крывіская мэка. Паглядзіце, Вільня можа быць беларускай як нехуй. Не ведаю, што гэта значыць, але на ўсялякі выпадак асуджаю. Толькі літувісы яны з'явіліся там у 20 стагоддзі. Настолькі паліэтнічны горад, што ж могусаў там было 0,001%. Трэба будаваць свой нацыянальны міф не на міфе, а на праўдзе, зразумелі. Так, беларус, памятай, не будуй свой нацыянальны міф на мітах. Не будь як панос літувіс. Беларус. Цалуй піпісю. Гэта было вельмі крынжова, зараз выбачайце. Я балт, праведзеныя далей словы толькі цытата выканаўцы з гурта Ліцвінтроль, а не мае словы. Я не буду гэта чытаць. Ідзіце нахуй. Гэта літаральна іхняя школьная праграма. Ну, магчыма, я гэтага не адмаўляю, але прынамсі канкрэтна гэтае відэа не з'яўляецца часткай. Ну, прынамсі тут нішто аб гэтым не кажа, што яно з'яўляецца часткай іхняй школьнай праграмы. Хаця па зместу, магчыма, вельмі падобна. Я не ведаю. Праблема з разуменнем нашым наўзаем.
вось нашым з літувісамі заключаецца ў значнай ступені ў тым, што мы проста на розных мовах размаўляем. То бок мы не можам прачытаць іхнія падручнікі, яны не могуць прачытаць нашыя падручнікі, і фактычна мы камунікуем праз нейкіх крыжовых, палітыкаў, што нашых апазіцыяністаў, што іхніх так званых кансерватараў. Ой. Ця шыза поўністю замовлена. Не, тут яшчэ прыкладна 29 хвілінаў. Карацей, прыкладна паўгадзіны. Ця шыза ты чытаў? Вільня ў першую чаргу габрэйскі горад. Вот так. База, я так і не зрозумів, хто такі літувісы. Ну, літувісы гэта сучасныя грамадзяне, сучасныя жыхары Рэспублікі Літува. Мы называем іх літувісамі, і гэта насамрэч іхняя сама назва такая, то бок Рэспубліка Літува, літувісы. Літувісы мы іх называем, беларусы, галоўным чынам дзеля таго, каб адрозніць такія паняцці, як літувісы ў сэнсе сучасныя жыхары Літувійскай рэспублікі ад паняцця літоўцы, якое павінна азначаць жыхароў Вялікага княства Літоўскага, што, блядь, ніхуя не адно і тое ж, ёпта, бля. Таму што ёсць Літва, Вялікае княства Літоўскае, гэта синонімы. Вялікае княства Літоўскае, рускае, жамойскае, скарочана Літва. І Літува, дзяржава, якая паўстала ў 20 стагоддзі. Гэта проста карысна. Гэта настолькі ж карысна, наколькі праводзіць мяжу паміж паняццем беларусы ў сэнсе сучаснага народу такога і грамадзянства беларусы і літоўцамі, жыхарамі Вялікага княства. Гэта настолькі ж карысна. Гэта настолькі ж далёкія ад сябе паняцці. Літува і Літва, Беларусь і Літва. Яны вельмі далёка ад сябе адстаяць. Беларусь і Літува, блядь, бліжэй да сябе адно да аднога, чым кожнае з гэтых паняццяў да Літвы, той самай гістарычнай. Літувісы гэта жыхары Літувы. Памятаеце, літувісы не раўно літоўцы, расейцы не раўно рускія, але рускія раўно літоўцы. Ёсць і такое меркаванне. Так, ну давайте далей Марзулюка послухаем базу. Память. Город нашей Мары. Наш белорусский Росавир. Наш символ белорусской величи. Наш символ белорусской вечности. Ну, блядь, ён тут не сказаў, што Вільня павінна ўвайсці ў склад Рэспублікі Беларусь. А я нагадаю, што Марзалюк гэта дзяржаўны прапагандыст. О, тут, дарэчы, гэта... Ой, блядь, наступны фрагмент будзе проста 10 з 10. То бок, ну, Марзалюк, калі што, ён піша школьную праграму, піша універсітэцкую праграму па гісторыі Беларусі. І нават ён не сказаў у гэтым фрагменце, што Вільня павінна быць часткай РБ. Думайте. Мои ученики часто меня спрашивают, является литовским такое государство, как Великое княжество Литовское? Я отвечаю, конечно же нет. Это белорусское государство. Столицей Великого княжества Литовского является наш белорусский город Новоград. Почему же оно называлось литовским? Все просто. Дело в том, что первым князем нашего белорусского государства был литовский Уникас Миндовк. Он был выходцем из балтского племени Литва, которое располагалось на наших землях. Вот и весь секрет. Belarusians are taught Litvinist narratives from their school. Так, только вы забываете сказать, что этот человек, блядь, коммунист ёбаный, совок. Але, ну, каго гэта, ў прынцыпе-то ябе. І он, дарэчы, у Віцебску выкладаў гісторыю для хамічкоў, якія ЦТ здавалі па гэтым прадмеце. А кто по определению главный наследник ВКЛ? Я в ахуе просто, блядь. Я просто в ахуе. Ни языка, ни столиц, ни власти,
Ничего их не было при основании в это государство, но только то, что у них наш Вильна и то, что они назвались Литвой, все. Их самое жалко, самое обидно, что для многих это действительно, это доказательство. Let's take a look at what the cockroach Lukashenko himself is saying. According to him, the main elements of the statehood are the majority of the population. Так, зараз мы будем цитаваць Лукашенку, цытаваць тэксты, якія напісалі яму іншыя людзі. In this case, Slavs. The language of Прычым гэта было, блядь, один раз за 30 год. Ніколі больш не паўтаралася, таму што Лукашенку фізычна балюча вымаўляць тэксты па-беларуску. the so-called Slavic chancery. І было неба, і была зямля, і быў Кунігас. Роман Кунігас. Так. And the religious affiliation of the majority of the population in this case. Літвісы называюць сваю дзяржаву Літва, але і Літву гістарычную таксама. Ну, гэта ж праблема літвісаў, правільна. Orthodoxy. Прашу замовіць. Што ты просіш замовіць? Мы даже не напоминаем. Гэта я прашу замовіць што-небудзь. Сегодня им Александр Лукашенко, The Kant. Что? Почекайте. Ой, блядь, у меня шея аж заболела. Ой, блядь. Ой-ой-ой. Не ведаю, я, конечно, не специалист по английской мове, але штось тут не тое. Попахвае рыбкой, так бы мовить. о том, что Белосток и Белостокчина – это белорусские земли, что Вильна – это тоже белорусский город и земли вокруг. Мы же об этом не говорим. То бок, блядь, нават у гэтым фрагменте Лукашенко спасылаецца на тое, что мы же это не говорим. То бок нават Лукашенко не лічыць, што Вільня павінна быць далучаная да РБ. Ой, які пиздец, блядь. Atrodo labai juokinga iki 2013 metų ZAPA pratybų, kai mes pamatėm, kad per aktyvėją pratybų fazę, kai prie mūsų sienų prikaupta tiek iš Karaliaučiaus ir Baltarusijos pusės daugybė pajėgų, pradedami transliuoti iš Rusijos politikų, iš Baltarusijos pseudoistorikų tas pats naratyvas, kad štai Vilnius turi priklausyti Baltarusijai, Лукашенко, тodėl, kad viduramžiais Lietuvos karalystė vėliau. Я не ведаю, навошта я на гэта адказваю, навошта я аргументую неяк сваю пазіцыю, навошта я бараню пазіцыю розных... О, тут Дугін, дарэчы, будзе нават. Навошта я бараню пазіцыю там якога-небудзь Краўцевіча, Орлова, Пазняка і так далей, блядь, Сапкалы. От, каго тут толькі няма ў гэтым відэа. Я не здзіўлюся, калі мы тут на 40-й хвіліне побачым якога-небудзь Романа Кунігаса і усім вядомага Івана П. І Ігора Макара, блядь, ну прыдачу просто як вішенку на торце. Я нешта хацеў сказаць. Так вось, я не ведаю, навошта я аргументую, таму што я пакуль што ніводнага аргументу не пачуў. Гэта просто compilation. Didžioji kunigaikštystė buvo sukurta būtent Baltarusijos. We have already seen that the statements of the diaspora are no different from the messages of Lukashenko's regime. Maybe they are different in some way from the Kremlin's mouthpieces. Давайте поговорим о Литве, точнее о Беларуси, точнее о Великом княжестве Литовском. И если под этим соусом Александр Григорьевич вернет нам, к примеру, старинный русский город Вильну, я ему поаплодирую. Wait a second, this is the same crap that Pazniak, Krusevich, Bulba, Marzalu and Lukashenko himself are preaching. Не, яны гэтага не казалі. Ну, то бок, з тых фрагментаў, якія ты прывёў, мы не можам зрабіць выснову, што гэтыя персанажы, гэтыя ўсе асобы падтрымлівалі далучэнне Вільні да Беларусі або актыўна б гэтаму спрыялі. Гэта просто не так. Ты просто пиздабол. Вот Орды на третьем этапе русской истории появляется не только одна Русь.
наша, московская, а две. Еще одна Русь тоже есть. Это то, что называется Русь Литовская. Великое княжество Литовское, которое, как мы увидим, в определенные периоды состоит этнически на 80% из русских, исповедует православие и в большинстве своем, и на самом деле претендует на то, что русская история будет двигаться в другом направлении. Another very important. Ну так. Ну, рускія, 80% рускія, у тым сэнсе, у якім рускімі сябе называлі жыхары Русі. Ну, было Вялікае княства Літоўскае, была Наўгародская рэспубліка. Таксама асобны праект Русі, людзей, якія маглі б павесці за сабой гісторыю так званых рускіх людзей. Было вось гэта Владзімірскае княства, якое пазней там трансфармавалася ў маскоўскае. Былі усялякія паўднёвыя там праекты па тыпу Галыцка-Валынскага княства і хто там яшчэ на поўдні-то быў. Ну, в прынцыпе, Кіеўская Русь, менавіта Кіеўская Русь, Кіеўскае княства, калі заўгодна. Таксама ў пэўны момант, хаця пасля набегаў татараў гэта ўжо не мела столькі сэнсу, але так ці іначай, прынамсі да гэтага перыяду гэта таксама быў своеасаблівы, найбольш узважаны праект Русі. Ну, просто пасля таго, як забеглі татары на гэтыя ўсе тэрыторыі, праекты засталося два фактычна. Гэта Вялікае княства Літоўскае і Наўгародская рэспубліка. Усе іншыя праекты такія паўднёва-ўсходнія, яны мелі блакатар, у выглядзе акупацыі з боку татараў. А Наўгародскую рэспубліку толькі Іван Кунігас, Іван П, вядомы, грозны, здолеў расхуячыць. Не здолеў расхуячыць, дарэчы, Літву. То бок, ну, расхуячыў Наўгародскую рэспубліку, засталося на той момант ужо два праекты Русі, два праекты рускай гісторыі, гэта сапраўды Вялікае княства Літоўскае і Маскоўскае княства. Што ў гэтым неправільнага, што некарэктнага, што Дугін у гэтым моманце сказаў не так. Адзінае, да чаго можна даебацца, гэта тое, што Дугін лічыць, што тыя рускія, якія жылі на тэрыторыі Русі і сучасныя расейцы, гэта сутнасць адно і тое ж. То бок, ну, тут можна даебацца да Дугіна, але ў кантэксце гісторыі ВКЛ ён мае рацыю абсалютна. Гэта сапраўды быў проста іншы праект Русі. Вялікае княства Літоўскае, руская и жамойская, ёб вашу мать. Ёб вашу мать просто. Ебал и легал ваших матеров, матерей. В задницу, причем. Да кто такі гэты Роман Кунігас? Такие пытанні попрошу мне не задавать. Яны обнижают IQ всему чату. Это все история. Захотелось землю поделить. В Украине уже откусывают землю. Хватит заниматься хуйней. В Беларуси порядок наведите. Москали на каждом углу. Витольд, спадар, супакойцеся, калі ласка. Магчыма, для вас будзе сюрпрызам, але беларусы не тое, каб хочуць Вільню ў склад РБ. Вось, але нікому не распавядайце, калі ласка, гэта я вам па сакрэту сказаў. Гэта калі вы сапраўды Вітольд, калі вы звычайная русня, то ў нас ёсць асобнае правіла для такіх, як вы. Вось мы вас звычайна банім, таму што ў маім чаце забаронена быць руснёй. Ось. Прабачце, гэтыя правілы прыдумаў не я, мне іх проста Бог спаслаў, калі я спаў. Ось, а потым я абасраўся. У якой Беларусі? Тут усе палякі. Так, ну, дарэчы, Не, ну я не паляк. Я думаю, тут мало палякаў у чаце. Іначай бы мы не сядзелі на гэтым стрыме з вами. Litvinism, which has poisoned the Belarusian national revival, fits perfectly like a piece of a puzzle with Літувісяку на гіляку асуджаю, але вітаю на стріме. the Ruski Mir ideology.
The only small leap they need to make is to consider the White Russians to be of Baltic origin. Every other false narrative, the first capital of Novogrudok, the supposed vital importance of Russian... Зараз пачнецца гэтая ракавая хуйня аб тым, што насамрэч сталіца была не ў Наваградку, а ў якім-небудзь Каўнасе, Кутасасе ці ў якой-небудзь іншай хуйні. Пры тым, што няма ні такога, блядь, паняцця, як сталіца, нахуй, сярэднявечнай дзяржаве, блядь. Culture, Belarusians being the true Lithuanians and the proud members of the three-part Russian family, the voluntary union of equals... Так, гэта, блядь, расійскі прапагандыст, прычым вельмі таленавіты расійскі прапагандыст. Ягонай задачай з'яўляецца заявіць, што сучасныя расейцы з'яўляюцца працягам гісторыі Русі, працягам тых самых рускіх. Таму што, ну, у тым сэнсе, у якім, блядь, я не буду гэта паўтараць проста па некалькі разоў. Ідыёты, якія не адрозніваюць рускіх ад расейцаў, гэта проста людзі, для якіх я не хачу рабіць контент, і я не буду адпаведна гэта тлумачыць. Па-мойму, і так усім ясна ў чаце. Ты беларуса баніш, што я на рускай мове пішу? Я не баню беларуса, я баню русню. Русня, што такое русня? Русня гэта савецкі чалавек, калі больш разгорнута, то бок неважна, які ў цябе пашпарт, дзе ты жывеш, на якой мове ты размаўляеш. Калі ты савецкі чалавек, калі ты русня, то ты атрымліваеш бан у маім чаце. Вось. А я проста прапанаваў свае прэтэнзіі лепей выразіць. Я тебе был лучшего мнения. Ныццё ў маім чаце таксама забаронена, чат, блядь, чал. Конченая. Сергей, что такое-то? Что не сподобалось-то? Ці ты про літувісаў кончаная, ці ты про Вітольда, ці ты про людзей у маім чаце. Таксама хацелася больш разгорнутую думку, чым проста кончаная. Так ты коней прытармазі. Блядь, ідзі нахуй. Просто охуеть. Маму я твою прытармажу нахуй. Як блядь, заблокаваць назаўсёды чалавека? У мяне ёсць толькі кнопка часова заблокировать карыстальніка. Дзе кнопка, блядь, забаніць перманентна? Мабыць, гэта вось так робіцца. Вось. Не трэба прыходзіць на мае стрымы і пачынаць вучыць мяне, блядь, праводзіць мае стрымы. Пры гэтым выказваючы, блядь, прэтэнзіі наконт таго, што я нават не буду гэта чытаць, нахуй. Слаўся князь Астрожскі, слаўся князь Астрожскі. Тут бан даюць не за мову, а за тое, што ты русня. Гэта праўда. Я хочу Вільню, окей. Репресії, білорусів банять. Так. Гэта быў беларус. Гэта можна было зразумець па ягонай расійскай мове. Вось так і становяцца старалісвінамі. Да походу. Between Lithuanians, well, Belarusians, with other Rus lands, etc., is already in use. Оно начало постепенно тянуться к другому магниту, к тому центру, который складывался в Европе. Это было Великое Литовское княжество. Его даже называли литовско-русское, потому что русские составляли значительную часть этого государства. И разговаривали на древнерусском языке, были православными. Ну, гэта перабольшванне, канешне, што яны былі праваслаўнымі. Yra pavojingas Lietuvai, nes yra netgi ir istorikai, kurie taip sarkastiškai vertina mūsų dalies, aišku, nepasitenkinimą ir baimės, nes mes bijom, esame mažučiai, už tai bijom čia kažko. Iš tikrųjų, čia ta teorija visiškai yra nei skausminga, nei pavojinga. Kas leidžia daryti išvadą, kad tai vis dėlto pavojinga jūsų akimis teorija? Tai tiesiog pavojinga mūsų valstybė ir mūsų suverenitetui. Dėl to, kad istorijos perrašymas yra gerai žinoma kaip propagandos priemonė arba technika.
Kad žiūrovai mūsų suprastų, žaliukai, partizanai šaudė žydus. Istorijos peršymas. Lietuva pati savanoriškai įstojo į Sovietų сąjungу. Istorijos першимас. Саві шаудзе і соус. Я вось хацеў яшчэ сказаць, што па сутнасці сённяшняя якая-нибудь Украіна гэта таксама іншы праект таго, што можна назваць рускімі. Прытым мова ў іх адрозніваецца свая украінская, ну просто... Хто сказаў, што жыхары Русі карысталіся адной і той жа мовай? Хто сказаў, што на ўзроўні дыялектаў адрозненні не былі настолькі значныя, што ім бы мог спатрэбіцца перакладчык, скажам, паміж полацкім княствам і кіеўскім? Або там якім-небудзь полацкім і Владимирскім княствам, полацкім і новгарадскім княствам. Гэта ўсё былі жыхары Русі, яны размаўлялі хутчэй за ўсё на розных дыялектах, якія маглі адрознівацца на такім узроўні, што сёння мы маглі б назваць гэта асобнымі мовамі. Я, дарэчы, не ведаю, трэба было б запрасіць якога-небудзь мовазнаўцу, які параскідаў бы наконт мовы у наваградскай, не наваградскай, блядь, все, я поплыл. Новгородской республики. То бок я закладаю вось чыста са свайго абывацельскага ўзроўню, што мова, якой карысталіся у Новгородской республіцы, адрознівалася ад мовы Вялікага княства. Вось. Але пры гэтым гэта былі розныя праекты Русі. То бок, ну, пасля таго, як Русь пачала драбіцца на розныя, блядь, палітычныя праекты. Ну і ўсё. У гэтым сэнсе і сучасная якая-нибудь Украіна можа лічыцца працягам, калі нам хочацца. Нам не вельмі павінна гэтага хацецца, але калі нам хочацца, можна лічыць Украіну працягам вось гэтай самай Русі, таксама альтэрнатывай Рашцы і Беларусі, таму што Беларусь з'яўляецца фактычна ўжо часткай руснявага свету расейскага. А Украіна яшчэ не. І спадзяюся, што не будзе. Ну вось. Што ў гэтым дрэннага-то? Просто таму, што нам не падабаецца слова «рускі», ну ахуенна. Ахуенны ўзровень дыскусіі тады ў нас спадарства. Istorijos perrašymas. Lietuvos niekada nebuvo, kaip sakė Žirinovskis, tas pas, kuris čia nebuvo paminėtas, bet išėjo naratyvas Šauliai Panevėžys į Kaunas, Marinkai Litovskije kняжество. Išvertus į lietuvių kalbą, Šauliai Panevėžys ir Kaunas, mažytė lietuviška kunigaikštystė, kuriai mes neturime priekaištų ir problemų, tai buvo ten ir gyveno. O visa kita, tai yra arba Rusija, arba Baltarusija. Bet Baltarusija suprantama Rusija kaip Rusijos dalis. Kitaip sakant, perrašant istoriją visada atsiranda galimybė vėliau pritaikyti ją, reiškiant pretenzijas, teritorinės pretenzijas. Ką mes matėme, pavyzdžiui, nacistinės Vokietijos atveju, kai pačioje pradžioje Hitleris atsijima Vokietijai priklausantį Sudetų kraštą, ne? Labai geras pavyzdys. Tai turint tokį naratyvą, turint tokį istorinį pasakojimą, paskui galima jau eiti ir toliau ir sakyti, tai palauk, tai čia mūsų teritorija, mes atsijimsime, kas mums... Калі хто слухае стрыму, не чытае тое, што зараз высвятляецца на экране, ён кажа, што стварэнне нацыянальнага міту і перапісванне гісторыі, а ў кантэксце Беларусі перапісванне гісторыі гэта літаральна перапісванне, блядь, савецкіх падручнікаў па гісторыі, то бок намаганне сфармаваць нейкі свой нацыянальны наратыў, гэта літаральна Гітлер. Я з гэтым павінен спрачацца зараз, паход. Priklauso. Mes neimsim, kas mums nepriklauso. Aš kažko kalbu kabutės. We're all singing almost the same little tune, so maybe Lithuanians are the ones who are mistaken. Could it really be that everyone else is wrong while Lithuanians alone are the most wonderful, the brightest and the bestest? Lithuania is a large yellow country to the right. Lithuanians spoke a Baltic language, which is not Slavic at all, and the Grand Duchy of Lithuania was a
very interesting state. The Lithuanians themselves were pagans. It was the last pagan-ruled state in Europe, and they only converted to Christianity as a result of the Polish. Каго мы называем у гэтым кантэксце Lithuanians? Хацелася б даведацца. Прычым я ўпэўнены, што хутчэй за ўсё гэты чалавек, гэты спецыяліст, я не ведаю хто гэта, але дапусцім, што ён нейкі выбітны спецыяліст, хутчэй за ўсё ён на пачатку размовы акрэсліў, кім былі гэтыя самыя Lithuanians. Але чалавек з вялікім мозгам вырашыў выразаць самае важнае, па сваім меркаванні самае важнае. Lithuanian Union. They became Catholic after 1386. But the Grand Duchy of Lithuania also included large numbers, in fact a majority, of Eastern Orthodox Slavs who spoke Ruski, a language one can call Ruthenian. Ён сказаў гэтае слово, слово, блядь. Пиздец. І гэта по-вашаму British Historian. British Historian сказаў слово русский. Мне самому зараз, блядь, страшно гэта вымаўляць, але ёб твою мать. But which is the ancestor of modern Ukrainian and modern Belarusian. And yet, in the period after the Mongol invasion, this small pagan tribe from the northeastern corner of Europe swept up many of the lands of old Kievan Rus destroyed by the Mongols and produced this conglomerate state that stretched pretty much from the Baltic to the Black Sea. What is Lithuania? Я не разумею. Ён без кантэксту просто кідае нейкія цытаты. Я нават не ведаю, ці ён згаджаецца з тым, што ён толькі што паказаў нам, ці не. And how could Lithuania be so? I mean, isn't Lithuania just this tiny country? It's this tiny country filled with Baltic speakers. How can it? It was the biggest country in Europe, my friends. It was the biggest country in Europe at the time. The groups of Baltic speakers that are called the Lithuanians managed to consolidate. Окей, то бок мы усіх балтаў называем літоўцамі. Окей, гэта, конечно, цікава. In a state. So they were consolidating because of pressure from the West. And also, as we'll get to, they consolidated because of what the Mongols did in the south. The Lithuanian state in the early 14th century, in the 1300s, was able to move south from its base around Vilnius. Зноў ж такі, не тое, каб самы надзейны гісторык, самая надзейная крыніца па гісторыі ВКЛ, але окей, дапусцім, што Тимати Снайдер ва ўсім мае рацыю. Давай, я ж не гісторык, я не магу прямо зараз яго абасраць і абассаць па фактах. Давайте прымем проста ягоны пункт гледжання за абсалютна праўдзівы, з пункту гледжання фактаў і паспрабуем разабраць якую-небудзь унутраную логіку ягонага аповеду. Into what's now Belarus. And Беларусь и Украина, пиздец. Deep into what's now Ukraine. What about the Ruthenians? Well, the Ruthenians want to be part of this great image of a citizen system. This is not a unitary modern state that the Lithuanians establish. The Grand Duchy works, as Hrushevsky points out, because it leaves much of the southern Ruthenian lands alone. This is a composite state. Ruthenian law, the Prava Ruskaya, runs there. They're left pretty much to govern themselves. And at every point thereafter, the Ruthenians are involved, and you do get the emergence. Once they're granted rights, but in 1434, not full rights, not political rights in certain offices. The offices that Horodło limits to Lithuanians, or Catholics, it's not Lithuanians, it's Catholics, are the central offices of state. And it's that small Lithuanian clique that begins to run
Lithuanian Polish. All of them are members of the horrible 47 families, but only a handful of them, in fact. But in the 16th century, this begins to break down and becomes more problematic because of the Muscovite Wars. Now, most of the Ruthenians, the majority of the Ruthenians, decide that they don't want to be part of the great Muscovite Empire. They far rather have the citizen rights that they have. They are second-class citizens, and the Lithuanian clique that rule made that quite clear when Sigismund the Old nominates Konstantin Ostrowski as Palatine of Trakai in 1522. There's a huge fuss, and Albertus Gostautas stands up and says, "What about the Treaty of Horodvo? This is illegal. You can't do this. Here are our rights maintained." He's remembering the Treaty of Horodvo then. The whole point of the Union of Horodvo is to exclude the Ruthenians. Давайте подсумуем тоді. Литва захопила. Ваш отказ, Литва захопила военной силой и территорию сучасной. Хороший відос, Володя, ти кул, тільки лаєшся як москаль. Ну, так, ну, іншыя не лаюцца як москалі і сядзяць з онлайном 2 чалавекі, а ў мяне ёсць нейкая аўдыторыя. Па-мойму, гэта наадварот добра. Гэта моя фішка. Бля, я не буду чытаць паведамленні Дрыгавіча, гэта вось для аматараў фанфікаў. Может, як міла беларашын, блядь, такая милая мова, колькі канчаткаў ласкальных, не, гэта я чытаць не буду. Людзі, якія блытаюць Літву, Літву і Латвію, be like. Ебать, ракова хуйня. Правда? Людзі ўвесь час блытаюць Латвію і Літву. Ну так, і, дарэчы, у гэтым кантэксце мне незразумелыя ідэі некаторых нашых папазіцыяністаў перайменаваць Беларусь у Літву, так бы мовіць, аднавіць гістарычную справядлівасць, пры тым, што яны забываюць, што увесь свет ён наогул не адрознівае, блядь, Літву ад Латвіі. Ёсць 2 краіны, якія размяшчаюцца вельмі блізка адна адной, і людзі па ўсім свеце іх блытаюць, таму што яны блізкія і яны, блядь, з літары Л пачынаюцца. А мы прапануем замест Літуэнія і Латвія увесці яшчэ одну Літуэнію, каб людзі ў прынцыпе, блядь, нават не спрабавалі разабрацца, хто ху з ху, так бы мовіць. Ахуенная ідэя, просто 10 з 10, план надзейны, як ранішні панос. Або литовский понос. Беларусь. Так? В принципе, да. Другое дело, что надо обращать всегда на полутонарад популации. Одно дело прийти, допустим, с мечом, который не щадит абсолютно ничего. Вот, другое дело перейти, например, и надавить на запрещение каких-то определенных условий сосуществования вот в этой вертикальной системе. Где-то... Ну так, гэта і называецца мірнае далучэнне, калі не прыходзіцца праводзіць вайсковых дзеянняў. Ты прыходзіш, націскаеш, далучаеш. Чаму гэта не мірнае далучэнне? Можно, калі ласка, патлумачыць. Распавядзі падрабязней, калі ласка. В меньшей степени. Но в любом случае это давление. Если это экспансия, это давление... Ну, допустим, што гэта быў ціск. Ну, па-першае, хацелася б пабачыць якія-небудзь крыніцы, якія гэта пацвярджаюць. Гэта адзін момант. А другі момант, нават калі такія крыніцы ёсць, гэта ўсё яшчэ мірнае далучэнне, таму што вайсковых дзеянняў праводзіць дзеля гэтага далучэння не прыйшлося. Давление, которое проявлялось по-разному в различных регионах по отношению к разным сообществам на территории Беларуси. Полоцк, Витебск – это одно давление, может быть, меньшее давление, а если говорить, допустим, о городах Верхнего Приволжья, то, в принципе, я не знаю, мне кажется, что и тем боевикам, которые бомбардируют собой, ну, в принципе, не надо было спрашивать, хотят они иметь эту власть или не хотят. Иное дело, вот какой момент.
Это очень важно. Дело в том, что и местное сообщество сами нуждались в такой силе, которая могла защищать эти сообщества от внешних врагов и поддерживать внутренний правопорядок. Потому что князь — это в первую очередь Пишуть, ось белорусская лаянка. Ага, круто. воин, вот, потому что его окружает военный контингент. Белорусская лаянка. Холера. Иди до чорта. Ух. Як гэта ўсё ж таки груба і брыдка. Ой, блин. Ой, що ж ты будеш рабіць-то, блин. Якія яшчэ прыклады ёсць? Ляснуты. Ну ты ляснуты. Просто ушатал нахуй. Вось это я разумею маты, вось это лаянка. Гэта экспрессия. Вот. А общество нуждается в защите. Это главная прерогатива князя. Вторая главная прерогатива – это установление правосудия. Но вот суд, авторитетный судья, выполняет судебную функцию. Курва пишут. Не, курва гэта польская, гэта нам навязали. Альбо Крывія, альбо Літва. Гэта ты пра беларускую лаянку ўсё яшчэ? Я не разумею. Верховный правитель может лишь тогда, когда он обладает, опять же, таким контингентом, который может... Похва, так. Слово, якое дакладна мела нейкае гістарычнае ўжыванне. Гэта... Ведаеце, ёсць яшчэ адзін беларускі мат, яшчэ адзін варыянт беларускай лаянкі. Ільга. Вось як вам такое? Літуанія, гістарычная назва вялікага княства. Так. Давайте назовемся Литва просто. Литва. Будзе у нас Литва, Літуэнія і Латвія. Гэта ахуенна. Гэта дакладна нікога не паблытае. Усе будуць ведаць, што гэта за краіна такая. Знойдуць яе на мапе, безумоўна. Неправда, у нас няма лаянкі, яе мацкалі завезлі. Ну, я про тое ж. Пізда беларускае слово. Не, гэта ўсё маскальшчына. Літва галоўны беларускі мат. Похва альбо пова, так, або панус. Ой. Влияние. Ну, в частности, на те же стопорты. Вот. То есть, в любом случае, это человек с мечом. Кстати, меч раньше был символом не внешней агрессии и не защиты, а это символ суда. Ну ладно, это к слову. Дело в том, что Литва... Раньше, гэта калі раньше. Потому что, ну, у Библии меч это ўсё ж таки символь не тое, каб суда. Так, патрэба пераназвацца ў Либанон, Либабон хутчэй. Имела свои интересы, но белорусские земли также имели свои интересы. Интерес, в первую очередь, в наличии достаточно сильной власти. И а як вам вариант ебла Литвания? Властью это Литва и является. Выбачаюся за расейскую лаянку, але по-іншаму лаяцца я не умею. Усходняя Литва и заходняя Литва, ёсць паўночны і паўднёвы Судан. Блять. Чат, напишите плюс, хто хоча забаніць Дрыгавіча. Просто плюс. Не трэба ніякіх лишніх словаў, плюс. Плюс мне будзе дастаткова. Ну, если мы говорим невеликая о белорусских землях, давайте и перед белорусских землях. A na pewno nie говорить, что там литовцы сьогоднішні, то вже майти, że moje dziny i niczego z Wielkim Miastem Litowskim супорно. А не маєш, це видумка просто кошмарна. Так кому належить спадщина ВКЛ? Нам і литовцям, но... Зато ты заходишь на Википедию, нават на наркамаўку, і там же слово як літаратурнае. Гэта ты да чаго? Ебларусы, мы, мінус, ёсць і больш грубыя і брыдкія словы. Ну давай, калі ласка ў студыю. Ён смешны. Окей, добра.
Ой, добра. Ведаеце, колькі артыкулаў напісаў Алесь Белы на белмове ў Вікіпедыі? Я думаю, ён усе іх напісаў. Вось. А потым прачнуўся. Leżeć jakaja, что to była supolna dzierżawa, ale stworzyli jej Litowcy, ja nie сумніваю się. Міндоўг, Вітаўц, Альгерд мы можам лічыць і беларускімі князямі? Nie białoruskim, bo Białorusów wtedy nie było. Тады нашымі, ну што яны калісьці там продкамі кіравалі. Tak, no tylko musimy pamiętać, że to byli korенные Litowcy. No. Nie nijakie Białorusy, tylko korенные Litowcy. No to wtedy możemy ich liczyć swoimi kniazami. No nie tylko nam mieli czужych kniaziów, bo 6 dynastii on gdzieś unikała z czужинцą, ale absolutnie nie byli ani Białorusami. No, просто odmawiać. Піша курва наская, нават на Балканах ёсць слова. Ты напісаў, ёсць больш грубыя і брыдкія словы. Калі ласка ў студыю. Давай. Прасвяці мяне па тэме лаянкі беларускай. Мабыць, я адумаюся, мабыць, я перастану лаяцца па-расейску. У цябе ёсць усе шансы. Усе шансы мяне пераканаць. Да рэчы, стаўце падабайкі, там шэрце, хуерце, таму што падабаек жорстка не хапае на відосах, тым больш там 15 чалавек паставіць падабайкі, а YouTube скруціць палову, таму падтрымайце трансляцыю. Вось. І калі заўважаеце, што вашу падабайку YouTube знес нахуй, то пастаўце яе зноў. Ну, всялякі выпадак, калі вам не ўпадло. Гэта да таго, што МБ у нас лаянкі асабліва і няма, але ў нас бываюць такія літаратурныя словы, якія гучаць так, быццам гэта найбольш жорсткае, што ў нас ёсць з абраз. Блядь, ты сур'ёзна зараз? Ну камон. Жыд гэта абразлівае слово выключна ў расійскім кантэксце. Палякі карыстаюцца гэтым словам пастаянна, гэта не абраза. Украінцы не ведаю, як там у украінцаў, у беларусаў гістарычна таксама хутчэй за ўсё жыд гэта нармальнае слово для акрэслення жыдоў, габрэяў. Гэта не н слова, блядь, гэта не ха слова, гэта звычайны этнонім нахуй. Вось і ўсё. Што ў гэтым такога брыдкага, жорсткага, я не разумею. Вось я штодзённа карыстаючыся польскай мовай і ў тым ліку словам жыд не магу, блядь, ніколі прыняць, што гэта павінна быць нейкае абразлівае жорсткае слово ў беларускай мове. Ну, сур'ёзна. Што Біблія гаворыць пра літвінаў, Латвія, Самагітія, Літва, Зяно Станіславович, пералагіньцеся. Ну, рэальна, блядь. To prosto nieseriozne. Białorusami usiwia tych Litowców i Polaków, jakie zmagali się za swoje... Літоўцаў тады таксама не было. Гэта павінен быў быць правільны адказ. Не было літоўцаў у сэнсе сучасных літувісаў. Краіны за свой народ, no як і беларусаў. Гэта Літоўкі нічым не слушне, ale prosto złodziejstwo. Таму я разумею літоўцаў, калі абураюцца, калі ім крадуць нахабна коренnych Litowców, kali Polaki oburаюцца, што z patriotów Polakаў robić sobie Białorusam, no гэта no, dla mnie абсолютна безглуздзіца. Галоўнае, што на беларусаў усім похуй. То бок калі літувісы лічаць Каліноўскага сваім нацыянальным дзеячом, гэта насраць. А вось тое, што князёў запісалі ў беларускі нацыянальны міт, гэта ўсё, гэта проста хавайся ў бульбу сітуэйшн. Я лічу, што маем даволі герояў, якія змагаліся. Страшны вось гэты беларускі рэжым, які захапіў столькі тэрыторыяў гвалтоўна, столькі зямлі адабраў у літувісаў, хоча сталіцу цяпер забраць. Вось ведаеце, гэта вядома ўсім беларускі экспансійны імперскі рэжым. Проста куды падзецца. За Беларусь. Калі сур'ёзна, то з чаго ты вырашыў, што ў Беларусі не выкарыстоўваліся такія словы, як пізда, хуй ды гэтак далей. Гэта агульнаславянскія карані, яны старыя, што ахуець. Я не ведаю, ты да мяне гэтае пытанне кіруеш, ці да каго, да Пятрухіна, да іншых
дзіўных людзей у гэтым чаце. Я акурат нічога супраць не маю такой лаянкі. Я просто падкрэсліваю, што спробы знайсці менавіта беларускую унікальную лаянку, яны скончваюцца тым, што мы за лаянку прымаем, блядь, слова халера, слова ляснуты. Гэта не лаянка. Ніхто гэтыя словы у якасці лаянкі не ўспрымае і не будзе ніколі ўспрымаць. Забудьце. У польскай мове таксама ёсць слова холера. Холера. Ніхто не ўспрымае гэта як лаянку. Гаспадарства. Не займайцеся вы з гэтым пошукам, блядь. Пошукам вышыванкі там, дзе яе няма. Просто няма. Нейкай унікальнай хуйні. Гэта вось калі спрабуюць, вось скажам, канал такі быў, не ведаю, ці зараз ёсць, называецца там роднае слово ці лёгкая мова. Там была такая херня, тыпу беларускае слово на кожны дзень. І у гэтым паблосе спецыяльна падбіраліся такія словы, каб яны максімальна былі аддаленыя ад расейскага літаратурнага варыянта. То бок, скажем, замест таго, каб сказаць калітка, там была некая хуйня, якую я ніколі ў жыцці не чуў, каб беларусы ў прынцыпе выкарыстоўвалі. Таму што, блядь, хтосьці калісьці на Палесе такое слово піздануў. Вось добры прыклад з Ільгой. Гэты Хвідаровіч калісьці напісаў верш, у якім замест слова «можна» выкарыстаў слова «ільга». Тыпу, як ведаеце, ёсць слова «нельзя» ў расійскай мове, а ёсць слова «льзя». І вось у нас будзе сваё «льзя», сваё «ільга». І цяпер гэта нібыта, блядь, нармальны варыянт слова «можна» нашай штодзённай гаворцы, хаця ніякіх сведчанняў аб тым, што гэтае слово калісьці выкарыстоўвалася, акрамя гэтым канкрэтным вершы, няма. Ну і што рабіць-то? Прыходзіцца выкарыстоўваць слова «можна». Блін, а словом «можна» ім жа карыстаюцца і расейцы, і палякі, і украінцы. Якое ж нам слова-то такое падабраць, каб ад усіх адрозніцца? Я прапаную, ведаеце, моя прапанова такая, каб нам беларускую мову ўжо канчаткова перарабіць такім чынам, каб ніхто з нашых суседзяў яе не разумеў, трэба проста перайсці на іўрыт. Ось, пераходзім на іўрыт, і тады дакладна просто, ані расейцы, ані украінцы, ані палякі, ані балты, ось, ані літвіцы там, ані латвійцы нас не зразумеюць ніколі ў жыцці, калі яны не вывучаць іўрыт. Ось такая у мяне ідэя для таго, каб беларусаў нарэшце давесці да вялікага гэтага статусу нацыі, якая будзе карыстацца выключна беларускімі словамі і беларускай лаянкай. Кейстута Скаліноўскасас. Давайте не забывацца пра тое, што мы ўсе з расійскай прасторы прыйшлі. Ва ўкраінцаў да бальшавікоў слова «жыд» таксама не было абразлівым, але на дадзены момант гэта не так. Ну і што? Значная частка людзей у гэтым чаце, паўтаруся, жыве ў Польшчы і карыстаецца словам «жыд» у любой сітуацыі, калі трэба казаць пра габрэяў. Гэта не абразлівае слова для беларусаў. Асабліва для людзей, якія жывуць у замежжы ў Польшчы. Я ўжо не кажу аб тым, што нават у расійскай мове слова «жыд», яно хоць і грубае, але не лічыцца лаянкай. Гэта не мат. Гэта не нецэнзурнае слова. То бок, магчыма, на сённяшнім ютубе яго прыходзілася б запікваць, каб манетызацыю не прыбралі з каналу, але гэта ўсё яшчэ не мат. Мат – гэта вось усе словы, якія змяшчаюць у сабе такія карані, як хуй, там, піст, ёб, яб, якія, бля, блу, я не ведаю, які там корань, блуце, бля, не лінгвіст, не спецыяліст. Карацей, усе гэтыя класычныя варыянты хуй, пізда,
Блядь, ёб, ну там розныя варыянты ебаць, ёбнуты, долбаёб, зноў ж таки. Чаму долбаёб гэта матерное слово? Таму што там ёсць ёб. Долбаёб. Можете падказаць мне ў чаце якія-небудзь іншыя варыянты. Я просто ў дзяцінстве гуляўся ў такую херню, я спрабаваў знайсці патэрн нейкі адзін, то бок знайсці вось гэты пол каранёў, якія у любой сітуацыі будуць лічыцца матам. Напрыклад, сука гэта не мат, таму што ў нас ёсць літаратурнае слово сука, якое азначае проста самку, сабака. І, дарэчы, у польскай мове слова сука яно выкарыстоўваецца зноў ж такі паўсямесна, і ніхто нават не дапускае думкі аб тым, што гэта нейкае нецэнзурнае выражэнне. Не, сука гэта не мат абсалютна. Дэбіл гэта не мат, ну гэта наогул тэрмін з псіхіятрыі. Я не ведаю, які-небудзь мудак, дурак, гэта таксама не матернае слово, гэта не лаянка. Нармальныя цэнзурныя словы. А вось усё з каранямі таго, што я ўжо пералічыў, з тымі каранямі, гэта лічыцца лаянкай. Я забыў, пра што гэта павінна было быць, гэты мой спіч, але спадзяюся, камусьці было цікава. Гэта мае назіранне яшчэ з дзяцінства. Мне здаецца, шмат хто з вас таксама гэта заўважаў. А там жыт, хахол, чурка, гэта проста, ну, гэта грубыя словы. Як і слова там, скажем, ты ляснуты, галавой ляснуты, гэта груба. Там халера, гэта таксама у нейкай ступені эмацыйна. Але гэта не лаянка. І гэта яшчэ не той узровень экспрэсіі, якога мы дасягаем з дапамогай расейскай лаянкі. Калі вы сцвярджаеце адваротнае, то хутчэй за ўсё у вас просто не зусім усё добра з галавой, у вас не ўсе дома. Не, да таго, хто пісаў, што ў нас лаянкі няма. Окей. Дзю, беларуская нацыянальная лаянка, імя Хуя Піздовіча, лекцыя агонь, дзякую вылікі. Дык гэта не лекцыя, гэта проста звычайны стрым, імправізацыя. Я ж не спецыяліст, зноў ж такі, калі камусьці пачынае здавацца, што я спецыяліст, хоць у нейкай з тэмаў, якія мы сёння абмяркоўваем, там гісторыя, лінгвістыка, я ніхуя не разбіраюся ані ў гісторыі, ані ў лінгвістыцы. Зноў ж такі, я проста бяру факты, якія прадстаўляюць людзі на экране, і шукаю супярэчнасці ў іхняй унутранай логіцы. Гэта ўсё, на што я здольны, і ўсё, чым я займаюся. Ну, або там, калі я ўжо пераходжу да фактаў, то звычайна гэта досыць паверхневыя такія рэчы, па тыпу таго, што была такая дзяржава, ВКЛ, поўная назва была Вялікае княства Літоўскае, Рускае і Жамойскае, ну і гэтак далей, гэтак далей. Я больш з наратывамі працую, чым з факталогіяй. Жыт паходзіць ад ют, гэта абсалютна нармальнае слово паўсюль акрамя РФ. Ну вось, гэта не лекцыя, гэта тупа махлярства. З майго боку, ты маеш на ўвазе той факт, што я за гэта грошы бяру. Ну тады, ну зноў ж такі, я ніколі не казаў, што я спецыяліст у гэтых тэмах. Людзі самі плоцяць грошы, каб паслухаць дылетанта. Хто ж ім доктар? Слова пізда знайшлі ў полацкай Сафіі. Трэба перайсці на літувіскую, і тады не будзе праблемы. Проста увойдзем у склад Літувы, і Вільня будзе нашай. Мургенес, ці не заўважыў ты нейкай ебанутай хвалі антысемітызму? Тыпу, яно ўжо даўно бачна, але апошнім часам ужо рэальна пужаць пачынае. Ну, гэта проста рэакцыя на актыўныя дзеянні Ізраілю на міжнароднай арэне, на арэне баявых дзеянняў. Гэта абсалютна нармальна. Калі нейкая дзяржава ў свеце дасягае высокіх вынікаў у мэтах, якія яна сабе паставіла, усе яе лічаць, усе пакрыўджаныя і слабыя, і абяздоленыя лічаць, што яна робіць нейкае злачынства, нейкае зверства. Ну, гэта заўсёды так. Выключэнне гэта Расія, у якой ніхуя не атрымалася, але пры гэтым усе яе лічаць абоссаныя, абосраныя, блядь, і ненавідзяць усім светам. Хаця, блядь, ну Расію-то, дарэчы, не той, каб ненавідзець.
Вось узровень хейту да Ізраілю, мне здаецца, нашмат больш, чым узровень хейту да Рашкі. І гэта зноў ж такі добра кладзецца на маю інтэрпрэтацыю. Жыды ды жмуды, прычым абсалютна з розных палітычных лягераў. Таму што розныя палітычныя лягеры складаюцца з субстанцыйна аднолькавых людзей, з людзей з аднолькавай прыродай. Або, што таксама магчыма, з людзей, якія працуюць проста на адну і тую ж аўдыторыю, на адзін і той жа электарат. Калі ты хочаш, каб за цябе галасавалі у дэмакратычнай дзяржаве, табе трэба карыстацца лозунгамі і рыторыкай, якая будзе блізкая большасці насельніцтва. А большасць насельніцтва, яна не тое, каб разбіраецца у тым, хто там мае рацыю ў канфлікце на Блізкім Усходзе, хто мае рацыю ў канфлікце, назовем гэта іначай, хто мае рацыю ў вайне Расіі супраць Украіны. Магчыма, это не вайна, гэта канфлікт, яго пачала Украіна. Большасць насельніцтва не разбіраецца. Там, скажам, у Польшчы нават ёсць сур'ёзная частка грамадства, якая лічыць, напрыклад, што тое, што у адэскім доме прафсаюзаў спалілі русню, з'яўляецца такім міжнародным прэцэдэнтам, такім, ведаеце, такой нагодай для таго, каб можна было напасці на Украіну і яе цалкам захапіць. Выбачайце, я ўжо пад канец дня абсалютна паплыў, я не памятаю, як гэта называецца. Мабыць, мне ў чаце нагадаюць зараз. На языку крутится. Казус белли. Ёсць частка насельніцтва, якая лічыць, што сапраўды спалілі русню і сапраўды проста гэта былі нашыя мальчыкі ў трусіках, якія нікому не хацелі зла, а іх вось жорсткія украінскія нацысты спалілі ў доме прафсаюзаў. Нічога ты з гэтым не зробіш. Гэта так працуе дэмакратыя. Хочаш быць палітыкам, хочаш прымаць рашэнне, трэба піздзець усялякую хуйню, у якую верыць большасць насельніцтва. То бок, калі большасць насельніцтва верыла ў тое, што зямля плоская, прыходзілася б выходзіць на трыбуну і казаць там еўроколхоз, блядь, жыдамасоны, палітычныя эліты хочуць нам убіць у галаву, што зямля насамрэч круглая, а яна плоская, і мы ўсе ведаем з дзяцінства, што яна плоская. І ўсе такія: да, нарэшце, блядь, ура! Народная праўда выходзіць на паверхню. Гэта дэмакратыя, народ так мысліць. З гэтым нічога не зробіш. У літоўскай мове няма лаянкі, найгоршае слово, якое маюць рапуха. Так. Мне ніколі не зразумець, чаму белыя людзі абяруць любое самае людажэрскае чурба. Асуджаю толькі б насаліць жыдам. Люты крынж. Гэта досыць характэрна для чалавека. Быць пакрыўджаны. Наконт адэскіх падзеяў, нават калі б гэта рэальна было так, як гэта прадстаўляе РФ, гэта б усё роўна было базай імхо. Зноў ж такі ты забываеш, што большасць насельніцтва яна не мысліць такімі катэгорыямі. Калі б, разумееш, калі б вось чаму, напрыклад, я просто не хочу выказвацца наконт палякаў ніяк у гэтым кантэксце. Давайте абярем які-небудзь іншы канфлікт. Окей, давайте на прыкладзе канфлікту паміж расейцамі і украінцамі разглядзім гэтае пытанне. Вось значная частка
антыукраінскага дыскурсу стваралася так званымі рускімі нацыяналістамі, якія лічылі сябе правымі, якія лічылі сябе ідэалагічна правай часткай апазіцыі Пуціну. І гэтыя самыя людзі, якія выступалі за забарону 282 артыкулу, якія лічылі, што Расія гэта краіна не нацыянальная, а антынацыянальная, у якой рускі чалавек не мае ніякіх правоў у параўнанні, скажам, з жыхарамі Каўказу, асабліва з чачэнцамі. Гэтыя самыя людзі, яны вінавацілі украінцаў у тым, што яны нацысты і нацыяналісты, у тым, што яны вырашылі, што ў іхняй краіне украінцы, якія складаюць большасць насельніцтва, павінны быць у прыярытэце. То бок людзі, якія займаюць нібыта правыя пазіцыі, адмаўляюць у гэтых самых правых пазіцыях сваім суседзям, проста таму, што яны ім зайздросцяць, блядь. Тое ж самае на прыкладзе Ізраілю. Амаль любы сучасны правачок хацеў бы, каб ягоная краіна ставілася да яго, да ягонага этнасу, да ягонай расы. Так же сама, або там рэлігіі, так же сама, як ізраільская дзяржава ставіцца да сваіх, да габрэяў. Займалася такім же самым лабізмам, займалася б такім же самым прасоўваннем сваіх наратываў звонку. Але праз тое, што самі гэтыя правачкі не могуць сабе такога дазволіць, яны недастаткова таленавітыя, яны не прайшлі гэты шлях станаўлення як нацыя, або хаця б як які-небудзь палітычны праект маналітны. Яны не прайшлі сваё станаўленне як грамадзянская супольнасць. І ў іх праз тое, што хочацца хуткіх вынікаў, праўда? Хочацца, каб вось ты сказаў, што жыды злыя. І яны ўсё і зніклі з мапы. Яны проста ўсе, блядь, памаліўся да Господа Бога, і ён наслаў, блядь, велізарнае тарнада на Ізраіль. Вось так хочацца. А каб будаваць свой Ізраіль, гэта трэба нейкія высілкі прыкладаць, там інтэлектуальную эліту ствараць сваю, змагацца з дысгенічнымі практыкамі ў сваім грамадстве. Гэта ўсё рабіць лянота, і часамі людзі нават не разумеюць, што гэта ў прынцыпе трэба рабіць. Дастаткова там не веду. Узяць просто забараніць. Узяць і забараніць. Усяк нам адрадзіць хрысціянства ў Еўропе. Узяць забараніць быць, блядь, муслімам, атэістам. Просто, забараняем усё. І ў школы абавязкова ўвесці хрысціянства. Каб усе хадзілі абавязкова ў школу, не было ніякага хатняга навучання, усе былі хрысціянамі. Ось тады адродзіцца вялікая хрысціянская Еўропа. А той факт, што, блядь, самая хрысціянская краіна ў свеце гэта ЗША, дзе ёсць найвялікшая свабода для вядзення хатняга навучання, ўжо нікога не цікавіць, блядь. Просто, блядь, зразумейце вы, што ёсць людзі з розным інтэлектам на гэтым свеце. І інтэлект, ён мае нармальнае размеркаванне. Большасць людзей валодае сярэднім інтэлектам. Сярэдні інтэлект дазваляе людзям выконваць нейкія штодзённыя чыннасці, штодзённыя практыкі, хадзіць на працу, круціць балты, але не дазваляе ім быць акадэмікамі, блядь, усіх акадэмій свету. І нават разабрацца ў нейкім прасцейшым палітычным канфлікце. Для гэтага патрэбна IQ, прынамсі, вышэй за сярэдняе. Я ўжо не кажу аб тым, што значная частка грамадства валодае IQ ніжэй за сярэднім і нізкім. Гэта людзі, якія нават у арміі не здольныя служыць, таму што яны не здольныя выконваць нагады карэктна. Іх не бяруць у армію, калі ў іх IQ ніжэй за 80. Па-мойму, такая лічба прысутнічае ў крытэрыях. Прынамсі, у Амерыкі былі такія практыкі. Ёсць людзі з розным інтэлектам, блядь, а ў дэмакратыі кіруюць людзі з сярэднім інтэлектам, таму што іх большасць. Іх проста большасць. Яны кіруюць, блядь, яны ходзяць на выбары, галасуюць. І ўсё б нічога, можна проста наебаць большасць, праўда, яна ж, некампетэнтная, праўда, можна проста ўзяць наебаць, а потым, вось ведаеце, як Лі Куан Ю спачатку распавядаў усім, што мы будзем будаваць сацыялізм, а потым раз, блядь, нихуя!
У вас есть 3 дні, каб выбрацца, блядь, з гэтай краіны, калі вы камуніст, іначай вы будете кормить нахуй, будете кормить рыбок у нашым цудоўным порту, з якім некаторыя ідыёты звязваюць наше заможнае палажэнне ў эканоміках свету, утопіі эканомік свету. Можна было б так зрабіць, але, ну, па-першае, Лі Куан Ю не ўдзельнічаў. Хаця не, Лі Куан Ю ўдзельнічаў, і па сутнасці ён жа на выбарах перамог. Ну, гэта была крызісная сітуацыя, ўсё ж такі, калі мы кажам пра нейкі ўстойлівы дэмакратычны рэжым, там людзям не прыходзіцца змагацца з тым, што іх, блядь, вось як Сінгапур просто нахуй паслалі і сказалі выжывайце як хочаце. Гэта іншая сітуацыя, зноў ж такі, прыклад не зусім карэктна, але, ну, ёсць прэцэдэнт такі гістарычны, што можна насельніцтва просто наебаць, паабяцаць адно, зрабіць іншае, і з гэтага вынікае профіт. Таму што, ну, блядь, лепей будаваць правую такую аўтарытарную капіталістычную краіну, чым сацыялізм. Чым скончваецца сацыялізм, мы бачылі ўжо, што на прыкладзе маленькіх дзяржаваў, што на прыкладзе вялікіх дзяржаваў скончваецца, блядь, расстрэламі, голадам і рэстаўрацыяй капіталізму, ну, або прынамсі рыначных стасункаў у той ці іншай ступені. Ось, але сярэдняя дэмакратычная дзяржава, яна існуе так, што мало таго, што галасуе большасць некампетэнтная, дык яшчэ эліта, якая павінна весці за сабой народ, якая павінна фармуляваць нейкія наратывы, ствараць нейкія новыя ідэі, адказваць на выклікі сучаснасці, яна ўся пачынае проста спажываць уласны вось гэты копіум, уласны гэты контент, які прызначаны то быў для дэмакратычнай большасці, для тых людзей, якія будуць бюлетэні ўкідваць. Для іх гэтыя ідэі былі прызначаныя, але ў пэўны момант людзі проста пачынаюць ужываць свой уласны прадукт. І ў такой сітуацыі увесь дыскурс падае на дно. Ужо ніхто не абмяркоўвае, як там насамрэч трэба рэфармаваць эканоміку. Ніхто ўжо не абмяркоўвае, як насамрэч павінна дзейнічаць навука ў вольным грамадстве. Ніхто не абмяркоўвае, як павінна выглядаць войска. Чаму, як сапраўды зрабіць ваяра, як сапраўды зрабіць у грамадстве, каб ваяр лічыўся героем, годнай асобай, ганарлівай, шляхецкай. Як гэта зрабіць? Як нам з гэтага проста з гэтай цёмна-зялёнай масы зрабіць клясу, якая будзе ўсім грамадствам пачытацца? Не ведаю, які адпаведнік можна ў беларускай мове знайсці гэтаму слову. Шанавацца будзе усім грамадствам. Як нам гэта зрабіць? А ніхто не задаецца пытаннем. Усе задаюцца пытанне. Вось колькі адсоткаў з тых грошай, якія мы забралі ў насельніцтва пад прымусам, трэба накіраваць на гэтых бедных уебанаў, раздаць ім там 800 плюс які-небудзь. Колькі трэба на замежнікаў, блядь, аддаць, на іншых бедных уебанаў. Колькі, блядь, трэба на трэціх жабрацкіх уебанаў даць, колькі на чацвёртых. Проста як нам пераразмеркаваць тыя грошы, якія мы забралі ў найбольш паспяховых суб'ектаў рынку на нашым, ну, у рамках нашай дзяржавы. І адпаведна, мы хочам раздаць больш грошай тым, каго больш, таму што яны прыйдуць і прагаласуюць за нас. І гэта пачынае выкладацца ва ўніверсітэтах, гэта пачынае уваходзіць у палітычны дыскурс. Увесь Сейм, прэзідэнт, урад, суд мысліць у гэтых катэгорыях, у гэтых дэмакратычных катэгорыях. Таму што пачынаюць спажываць уласны прадукт, таму што дэмакратыя па-іншаму не працуе. Калі гэта сапраўды дэмакратыя з агульным выбарчым правам, дзе галасуе любы уебан. Па-іншаму гэта не працуе проста. Можна бясконца займацца копінгам таго, што мы зараз навучым насельніцтва, створым школы, адукацыю бясплатную ім дамо. Гэта не працуе ўсё, таму што IQ, інтэлект, ён перадаецца генамі. IQ, ён мае вышэйшую спадчыннасць, чым нават рост чалавека.
Рост, блядь. То бок вы разумееце, што верагоднасць таго, што вы будете вы вырасціце высокім, калі вашыя бацькі былі нізкія, яна вышэй, чым што вы будете валодаць высокім інтэлектам, калі вашыя бацькі былі дурашкамі. Школа тут не дапаможа. Вы можете харчавацца лепей, і тады вы вырасціце вышэй за сваіх бацькоў, калі яны харчаваліся хуёва. А гэта цалкам магчыма, калі вашыя бацькі, скажам, раслі ў Савецкім Саюзе, а потым такі вы цудоўна нарадзіліся і пачалі кушаць усялякія ананасы, мяса добрай якасці і, карацей, усё, што звязана там з вітамінчыкамі і гэтак далей. І добрую медыцыну яшчэ пры гэтым маеце. Але з інтэлектам гэта таксама працуе ў пэўнай ступені, там эфект Фліна, напрыклад. То бок эфект Фліна гэта рост інтэлекту, які мы назіраем там, па-мойму, з другой паловы 20-го стагоддзя пачынаецца ён і па сённяшні дзень. Он таксама, дарэчы, звязаны з тым, напрыклад, што людзі перасталі мець там дэфіцыт йоду, мы пачалі спажываць йодыфікаваную соль, лепей пачалі харчавацца, лепей пачалі рэалізоўваць той генетычны патэнцыял, які у іхнім геноме прысутнічаў. Але ў пэўны момант гэты эфект Фліна проста перастане дзейнічаць. Проста мы дасягнем таго ўзроўню, калі харчаванне, добрая медыцына не будуць больш уплываць на наш інтэлект. І тады рост гэтых магчымасцяў спыніцца. Адпаведна, пытанне. Па-першае, пытанне, блядь, нахуя было бы даваць усе гэтыя школы, калі яны ніхуя ніякага значэння не маюць? Ну да ладно. Па-другое, што мы будзем рабіць, калі інтэлекту гэтага, які забяспечваўся добрым харчаваннем і медыцынай, будзе недастатковы? Ёсць такія страшныя словы. Селекцыя. Хтосьці можа вам сказаць нават пра эўгеніку. Дарэчы, эўгеніка, яна працуе не так добра, як камусьці б хацелася, як і селекцыя. Ну, эўгеніка — гэта літаральна селекцыя на людзях. Там праблема ў тым проста, што калі мы крыжуем занадта складаныя сістэмы, якой з'яўляецца чалавек, то мы можам давесці да ідэалу толькі звычайна адну канкрэтную рысу. То бок мы робім высокаінтэлектуальных людзей, але яны, напрыклад, будуць, блядь, без ног і без рук, проста мутанты, гомазыготныя якія-небудзь рэцэсівы па іншых генах. Гэта складана. Таму, скажам, генетычная мадыфікацыя. Так, але зноў ж такі, гэта ўсё вельмі рызыкоўная рэч. Таму што наше разуменне геному чалавека знаходзіцца на досыць нізкім узроўні. І займацца тут нейкай генетычнай мадыфікацыяй можна, канешне, я не тое каб супраць, але гэта справа хутчэй наступных некалькіх соцень год падрыхтоўкі да такога працэсу. І нашмат прасцей і хутчэй гэтую праблему можна вырашыць проста тым, каб забраць у долбаёбаў права голасу. Проста, блядь, забараніць людзям вырашаць пытанні, у якіх яны ніхуя не разумеюць. Проста нахуй скасаваць агульнае выбарчае права. Гэта ідэатызм. Гэта адзіны рэцэпт. Ну, ў сэнсе, скасаваць агульнае выбарчае права — гэта адзіны рэцэпт, які такую праблему можа вырашыць. Усё іншае — гэта копіум і вітанне ў фантазіях нейкіх ружовых. Я нават не разумею, як гэта можна сур'ёзна абмяркоўваць. Мы спадары. Ну, слухай, ЗША ж таксама паспяховая краіна, але іх аж так не хейцяць. Ой! Ой-ой-ой, мне здаецца, ты мала цікавіўся пытаннем. А жыдоў усю гісторыю я бачылі ні за што па сутнасці. Ну, у амерыканцаў не тое, каб багатая гісторыя, не тое, каб яна настолькі працяжная, як у габрэяў. Хаця сапраўды гэта больш падобна на клясавую нянавісць, улічваючы, што ашкеназы нават з выгляду мала адрозніваюцца ад сярэдніх еўрапейцаў. Ну, не ўсе габрэі гэта ашкеназы, з іншага боку.
Ну, дзеля справядлівасці яны не павінны ўсё ведаць, не ўсе жа шараць за геаметрыю. Хто яны? Разве IQ не залежыць адначасова ад генетыкі і ад соцыуму? Калі што, першы стрым пра неўрабіялогію я не глядзеў. А там я ў прынцыпе не тое, каб часта разважаў на тэму інтэлекту, і не рабіў я пра гэта асобных стрымоў. Залежыць ад таго, што ты называеш соцыум. Я ўжо апісаў, як соцыум можа паўплываць на твой IQ. І то там ёсць таксама пэўныя крытычныя перыяды. То бок, калі ты ў дзяцінстве хуёва харчаваўся, то добрае харчаванне ў сталым узросце, яно ўжо табе не дапаможа. Як ты лічыш, ці людзі з высокім інтэлектам больш падтрымліваюць правыя ідэі, чым сярэдні навіёб? Не ведаю. Разумееш, высокі інтэлект гэта яшчэ ж не панацэя. То бок, высокі інтэлект гэта проста патэнцыйная здольнасць зразумець правыя ідэі. Але не гарантыя. Ці левачества гэта не пытанне тупасці ўсё ж, а больш пакрыўджанасці ці паталягічнае хрысціянства? Глядзі, то бок лідары лявацтва, левыя ідэолагі гэта досыць інтэлектуальныя людзі звычайна. Просто яны або хлусяць, або скажам, нават калі яны не хлусяць, а шчыра вераць у свае ідэі, яны ж усё роўна будуць ва ўладзе у цудоўнай сацыялістычнай краіне будучыні. Яны будуць ва ўладзе, а маса быдла, яна будзе ім падлягаць. Ну, па-іншаму гэта не працуе, то бок хтосьці павінен быць ва ўладзе, правільна. І гэта будуць яны. То бок, ну, калі ў нас ёсць Савецкі Саюз і... Ну, хаця, ладно, з Савецкім Саюзам там... Хаця, ну, зноў ж такі, там які-небудзь Троцкі, Ленін, Бухарын і іншыя такія айцы-заснавальнікі Саўку. Гэта былі досыць інтэлектуальныя людзі, насамрэч. Не глупыя. Просто, ну, трэба адрозніваць ўсё ж такі, калі трэба адрозніваць палітыкаў левакоў ад электарату левакоў. Гэта абсалютна дзве вялікія розніцы. Тое ж самае, дарэчы, і з правым электаратам, з правымі палітыкамі. Школы патрэбны былі для таго, каб новых рабоў па фабрыкам раскідаць. Зараз яны патрэбны па факту для сацыялізацыі і нейкіх базавых ведаў. Не, яны ўсё яшчэ патрэбныя для таго, каб новых рабоў па фабрыках раскідаць. Ты проста не ў матэрыяле. Калі толькі ў тым... Гэта не да мяне, паходу, ці да мяне. Інтэлект роўна, як і іншыя характарыстыкі, і абуслоўлены тым, як раскрываюцца гены ў пэўным асяроддзі. І асяроддзе гэта не толькі і нават хутчэй не соцыум. Калі толькі ў тым сэнсе, што ад эканамічнай сітуацыі залежыць, напрыклад, тое, як ты будзеш харчавацца ў дзяцінстве. Літаральна напісаў пра харчаванне ў дзяцінстве, ды Маргінес тое самае сказаў. Ну вось. Маргінес, а як жа анархакамунізм? Там жа хіба нічога не будзе нават улады? Ну, у тэорыі, канешне. Як і пры камунізме, дарэчы. Хто сказаў, што там не будзе якога-небудзь ахуіцельнага пераходнага этапу, у якім Бухарын будзе... Бухарын жа быў гэтым анархістам, ты, блядь. Я блытаю, магчыма. Хто сказаў, што там не будзе якога-небудзь ахуіцельнага пераходнага этапу, на якім цудоўныя ідэолагі анархізму не будуць займаць уладу палітычную, якую потым не захочуць аддаваць. Школа патрэбны, каб канчаткова нас на мацкалёў перарабіць. Пачытайце зварот да нямецкага народу. Бля, хто гэта напісаў? Пачакайце. Я забыў прозвішча. Фіхта, по-моему. Слухайте, Фіхта.
Во, Фихта, обращение к немецкой нации. Открываем, читаем, блядь. Для чаго патрэбныя школы. А потым паспрабуйце мне давесці, што гэта не тычыцца сучаснай сістэмы адукацыі. Ну, акрамя Фіхта можна пачытаць Маркса якога-небудзь, блядь, якому вельмі падабалася сістэма адукацыі ў Прусіі. Ну і не ебаць мне мазгі пытаннямі, у якіх вы ніхуя не разумееце. Так. ППП, улада по факту прымана. Хуйня не цікава. Давайте, у нас яшчэ паўгадзінкі засталося. Мабыць, паспеем відос даглядзець, слухайце. Шановаць, а гэта не робіцца. It is widespread, it is definitely not a marginal thing, and it is definitely in all socio-economic layers of Belarusian society. You can take radicals like Zanka and Kavaranka, and you can take most prominent Belarusian politicians like Tsepkalo or Paznak. You could take someone like Natalia Radna, or you could take someone like people from Karnataka regiment. It is everywhere. Слухайте, бля, мне неверагодна хочацца пасаць. Не ведаю, чым гэта выклікана. Але давайте я дойду на хвилинку, а вы пакуль... Что ж вы послухаете пакуль? Давайте поклясаться, походу. Где гэтая хуйня? Во. Давайте зараз пройду. Окей. Телега вирішила не працювати. Вибачай. Секундочку. Гойно на гори та й літуві сижнуть, а под той горой яром долал ліцвіни йдуть. Гой долам, гой широким ліцвіни йдуть. Наупераце Дорошенка вяце свое войска, вялик литовске хорошенько, гой долам, гой широким хорошенько. А позаду загой дожди, что промянял раз ему на ты тунь-то люльку с Магарский. Гой долам, гой широким Смагарский. Гой повернися за гой дачный, возьми святланку, отдай ты тунь люльку Смагарский. Гой долам, гой широким Смагарский. Святланкою походе не возиться, а ты тунь-то люлька ліцвіну к дорозе придавиться. Гой долам, гой широким придавиться. Эй, кто на Литве отгукнися, та запалим огню, та затягнем люльку, не журися. Гой долам, гой широким, не журися. Так, я зноў з вами. Там, дарэчы, у чаце пісалі пра тое, што хрысціяне падтрымліваюць, падстаўляюць другую шчаку, а левыя нібыта
нібыта маюць іншы падыход у гэтым сэнсе. Не. Я вам раю звярнуць увагу на палітыку левых па доступу да зброі грамадзянскай і па самаахове. Вось. Так, давайте видосик глядеть. So this was the evidence part. Now let's talk how it all fits into hybrid warfare. I'm going to present information from this source, is publicly available. The issue is that everyone agrees that certain threats are dangerous, that it is hybrid warfare, but no one actually agrees on how to describe them, how to define them, and most importantly, how to counter them. So this is the general picture of all possible hybrid threats. We have state actors, usually authoritarian regimes, who are mortally afraid of democracies. They think we are a threat. And in some cases, they consider us very, puny and weak. And we also have non-state actors, individuals and organizations who do not represent any country per se, but they have enough power and enough influence to make a change. We're talking about Wagner, Hezbollah, and so on. Oh, and by the way, most of non-state actors are usually employed by the state actors. More notable example will be the Light Wolves. This biker group were instrumental in taking Crimea. They were disseminating propaganda, they were painting graffitis, they were terrorizing local politicians and local activists, and they laid the ground for the occupation. At their disposal, they have a variety of tools. These are not the definitive list. There are much more. But these are the main ones. Starting with some kind of physical operations to GPS jamming, air violations, sanctions, and so on. And all of these are categorized into domains, into spheres in which those actions have. In total, there is 13. I will take a closer look at them momentarily. And all of them are grouped by type of activity, which is also divided. А можна було просто лядовец намаляваць, такі типу лядовец літвінізму, і там вось ёсць верхушка, ёсць сярэдзіна, ёсць там глыбіня, даун-діп. По-моему, было б больш красамоўна і ілюстратыўна. Дарэчы, засталося 10 хвілінаў гэтага калу. By the severity or how hot the activity is. So we start with interference and influence. Those are with the goal so that the target commits to the actions and decisions that are harmful to itself. Generally, it is referred as prime. Then the next step is destabilization operations. Usually at this stage, the activities become much more hotter, so to speak. A good example would be I ride to the next. Я болей крынжую нават не са зместу гэтага відэа, а з літувійскага акцэнту ў ангельскай. Літаральна які-небудзь кокні ці індусы гучаць не так каўгасна. Да ладно табе. The same as in 2021. And the final one is coercion, proper, with all kinds of warfare, where little green men, all kind of clandestine operations at the borders and so on. The ultimate goal is to undermine our capabilities of making decisions, thus making us weak and incapable of resisting possible invasion or possible outside threats. That is the ultimate goal of all of this. So how does Litvinism fit into all? Мне гэтая схема нагадвае хуйню, якую я маляваў, калі глядзеў Романа Кунігаса відос. Ой, ностальгія. This picture specifically. So we have both state and non-state actors, starting with Lukashenko, ending with... Коннектом, блядь.
проросійської пропаганди. Someone like, Paul Kalinowski, Radna, and so on, or Budzma. Пропагандистські ось ці режимні об'єкти, суб'єкти докладні, такі як Пол Каліновського. Чому про Бодиканів згадали так само відома лукашистська ячейка? Definitely Budzma is over there. Belsat is definitely over there. We have plenty of actors. They are all committing all these tools. Гэта шизосхема, як у Рыбникова, так. Литовская католицкая система, блядь, коннектому нервовых сувязяў у пропаганде Рашки. I will talk about the purple line in a moment. They all correspond to the certain domains, and they neatly fit into priming operation. Seeing everything else, the balloon attacks, the espionage, and so on, it is very clear what we are primed for. The purple line is about... Блять, ха-ха-ха-ха, гэта ж схема з Google інструменту ёбаных. У нас на занятках ва ўніверы гэтым запрагалі. Дарэчы, ты там усе яшчэ навучаешся, а то я луз-трек, так бы мовіць. Ты там пісаў нешта пра экзамены. Калі не сакрэт, можаш падзяліцца ў чаце. Operations on infrastructure, it's not entirely clear how to classify these. Полтушескас, осьмушкас, четвертушкаскас. Так, урод бярушкас, заворотнюшкас. Вось мы тут разважаем наконт таго, чыя ВКЛ, а дзесьці там у США нейкі мексыканец Фуэнтес увогуле лічыць, што славяне не белыя. Так, ну... Так бы мовіць, крыніца паведамлення, гэта частка паведамлення. It is evident that it was done by, no, it's most likely have been done by security services or Minsk or Moscow regimes in order to incite, strife between Belarusians and Lithuanians. We also most definitely have influence and operations, opportunistic ones, by the way, by those regimes and their security services. This is a very concrete example. Armel, who was spreading... Так, пераздаў я экзамен, на шчасце ці на жаль. Окей. Калі на шчасце, то магу павіншаваць. Ну дык славяне не белыя. Ну так, славяне гэта моўная група. А таму пярдзім далей пакуль што. Окей, пярдзім. Clipping this narrative and threatening Lithuanians and Lithuania simultaneously, that those are minor cases. The rest of the cases are simply Belarusian being misled. Що древніх балтов менавіта з ім 10 тысяч год таму Миндаугас высадзіўся на Марсе. Так, менавіта з ім анальны говнасос высадзіўся. Ой, на задніцы маёй. By Russian disinformation. It's very, very, very simple. Let's not try to whitewash everything that opposition has done. Славяне на гэты момант літаральна самыя белыя з усіх еўрапейцаў. Калі за славянаў мы прымаем жыхароў там Польшчы, Беларусі, Чэхіі, Словаччыны, то окей, але, напрыклад, паўднёвыя славяне, я б не сказаў, што яны белыя. And try to, sort of anchor all the blame on these guys. They are just using the situation that was made by Belarusians. Говнасоусас, так. Ох уж гэтыя новыя дадаткі да хот-догаў у жабцы. Што толькі не прыдумаюць. About those domains, there are 13 in total. There's a little bit too much. So whenever we speak about it, we usually condense them into 5 elements. Cyber operations, political, informational, military, and economics. The recruitment of Belarusians are in a few places, because recruitment can happen in many different ways. Ой, блядь, Литвины 2.0 троллс. Ой, блядь. Ось это погроза национального масштаба, просто пиздец. Can be a bribery, can be, some kind of blackmail.
It can be ideological. There are very Black male, black female. Хорваты белые доволі, сербы на памежжы, я б сказаў. Ну... Нюансная, карацей, тэма. Каго мы, ў прынцыпе, лічым белым? the ways vary. Мы сёння на пачатку этэру узгадвалі пра Блюменбаха, пра ягоную сістэму падзелу на расы. У прынцыпе-то там нават жыхары Каўказу лічацца белымі, ну таму і раса называецца каўказная, каўказоідная. Болгары не белыя ўжо ніхуя. Ну зноў ж такі залежыць ад таго, якія ў нас крытэрыі. Разумееш, калі мы, напрыклад, будзем казаць пра каўказоідную расу, то там жа галоўным крытэрыем то з'яўляецца нават не колер скуры, а канкрэтныя іншыя розныя анатамічныя асаблівасці. Колер скуры гэта проста зручны маркер для акрэслення расы, але далёка не самы важны. Great. The red lines are related to liberalism directly or remotely. I will talk about them in a bit. Here is the informational domain, the most important in liberalism. Вось вы пішаце, якая хуйня ў яго на слайдзе, а ён жа так стараўся, так проста, ну, рэальна сканструяваў цэлую схему. Это вось мне нагадвае схемы Рашкова, блядь, на ягоных прэзентацыях ахуительныя, дзе проста не хапае толькі пентаграму ў сярэдзіне карціны. Рэальна параспісваў усю гэтую хуйню. Legal domain, and with hybrid threats, the legal is one of the most important issues. Because it is difficult to attribute to who is the actual perpetrator, who has already actually done it, how to respond, what law to apply, what institutions should enforce that law. There's a lot of, obscurity and then clarity, let's call it like that. Now let's go over those red lights. Вы думаеце, гэта нейкі дзіцёнак там на фоне выдаваў гукі, а гэта просто хтосьці зеваў. Let's start with the political one. Belarusian citizens там кагосьці ебала просто разорвалося ад зевоты. Moving back and forth between Minsk. You can go to Minsk, get your orders from the security services, come back to Vilnius and, paint graffitis or whatever. It can definitely be that. Do you remember that guy that I've shown you, that incident with Antolides? Could possibly be that he was from the security services and he was actually making a provocation. It might have been influencers, что далее, бабушкас. Ну, слухай. That he was just Я б на твоем месцы так вось смехуёчкамі да гэтага не ставіўся. Сур'ёзная тэма, между прочым. Вось калі б гэты відос... Дарэчы, блядь, замоўце гэты відос беларусіяне і паглядзіце, як ён будзе скакаць проста, якую ментальную гімнастыку вырабляць. Вось мне-то, блядь, ну які сэнс, я-то не жыву ў Літве, я у Польшчы жыву, тут большасць насельніцтва, якая задаецца пытаннямі гісторыі, падтрымае мой пункт гледжання. А вось беларусіяне было б смешна гэта закінуць. Не упусціце свой шанец у наступны раз, калі беларусіяна будзе прасіць закінуць у каменты які-небудзь відос. Вось гэта must watch для яго, я лічу, на стрыме. Box standard Belarusian who was drunk and a bit high on nationalism, but it is equally probable it was a security specialist. We have passports. I do understand that maybe the intent wasn't malicious, but when you see everything else that is happening, when you remember what happened in Donbass, when they occupied the territory and very shortly after, they decided to release their own passports. Блять. And you think like, what the hell is going on? Guys, what are you doing? And then half a year later, after declaring that they are releasing the passports,
Tikhanovsky says, you know what, we need some kind of islands of Belarusians, autonomous ones, like, what the hell? Больше абрыганскай крытыкі пашпарт новай Беларусі я сапраўды не сустракаў. I am very dissatisfied with the Lithuanians and Belarusians. Шкада беларусіюну ільга яму. Беларусіяна будзе маўчаць увесь відос з прыступіўшымі венамі на ілбу, обливаючыся потом. Так, на ільгу ты хацеў напісаць. Engaging in some kind of dialogue in certain groups on Facebook, Telegram, TikTok and so on. Я не маю словаў. А што гэта тады такое? Што гэта такое? Я не маю словаў, ты кажаш. Але што гэта? Не ясно. Most of those actors are, well, let's call them bad actors or simply trolls. They are people who are paid to provoke you, to incite strife between Belarusians and Lithuanians. Nothing good can come out of it. Да, хто б мог быць гэтымі людзьмі? Добра, што мы імі не з'яўляемся, правда? Use all kinds of, разам з гэтым Чаліксом. well, bullshit sources. They try to manipulate you. I don't approve of it. As the security Хэштег рыгаю. specialist and reserve Иначе гэта не описать. Officers have stated, those narratives usually are coordinated with the military exercises. And this is one of the most important points of my presentation. Once again, what the hell is this? Especially when you know everything that is happening in the context. These guys, they call themselves Litvin. Of course, come on, they have nothing to do with Litvinism. How could you think that? So I'd have presented a public letter to various Belarusian organizations, and I have addressed them, and they were unable to... Ну, конкретно ў гэтым выпадку я не буду бараніць адзінку з назвы Ліцвіны, таму што гэта была адзінка, якая складалася з людзей, фактычна ментоў, якая не з'яўлялася рэальна вайсковай адзінкай і якую прыехалі, раз'ебалі просто некалькі чалавек і забралі нахуй іхнюю машыну, блядь, і ўсё тое ўлаштаванне, якое яны там мелі на сваёй дачы, дзе яны просто піва пілі і хуй драчылі. Але, ну, сапраўды добрая была цель абраная для атаки. Certain narratives and condemn certain individuals. And by the way, the Lithuanian Rifleman Union discontinued their Ліцвіны зараз існуюць хуяна. with this organization because of those Inistic narratives. So I want those І guys, ведаеце, я таксама ў некаторым родзе ліцвін. if anything happens, as far as possible from Lithuania. They think they are preparing for something. They are not. They are not. I want them as far as possible. So this is how our domains look. Знайдзі яшчэ лёзунг беларускага добраахвотніцкага корпусу, шляхце гонар рабам жах, і скажы, блядь, што за шляхта нахуй, гэта што за ліцвінізм такі? Яны што хочуць быць літоўскай шляхтай замест нас? Мой гейскі язычок не падабае вашыя беларускія хуі. А, некш, занадта шаршава. Вы што хочаце забраць нашу гісторыю? Вы што, неправільна воюеце? Як у вас набіраецца, сука, сумлення назвацца шляхтай? Гэта я шляхта, Батулін. Сука ты, блядь. Батулин, реально просто взять себе вот так за твою бицуху, взять двумя руками твою руку обхопить и просто кинуть через плечо. Настолько я вас ненавижу, белорусских шляхтюков.
The other important issue is that it can have a cascading effect. Something small can have detrimental consequences Yeah, along the way. something small, like your arm. So this was very like, you know, posh and schematic. Could you explain the threat in 2 simple хвилини. language? Sure. Has Samojusha ever been a country? No. That means Vilnius and Klaipėda cannot belong to Samojusha, right? Sure it cannot. That means Stalin gave it away, so Vilnius has to go back to Lukashenko. When Klaipėda has to go back to Prussia, that is these days Kaliningrad, Конкретных цытатаў мы не прывядзем. occupied by Russia. То бок ён робіць зараз выгляд, што ён нібыта прадэманстраваў усё загадзя. Ну, то бок гэта прымітыўнейшы прапагандысцкі прыём, калі ты не выказваеш нейкі тэйк і пацвярджаеш яго канкрэтнай цытатай, а спачатку ты накідваеш мільярд цытатаў, якія ніхто не запомніў, але запомнілі нейкі агульны настрой, і потым пад гэты агульны настрой ты просто закідваеш любыя тэйкі, таму што ў людзей нешта такое ў галаве круціцца, у іх асацыяцыя спрацоўвае, здаецца, нешта такое там сапраўды казалася. А калі пераглядзець з самага пачатку, апынецца, што ніхуя. Ну але ж калі ты знаходзішся на лекцыі, калі ты глядзіш прэзентацыю, ты не можаш проста адматаць назад і праверыць. Табе паказалі спачатку кампіляцыю камшотаў, а потым пачынаюць казаць: вось насамрэч, там вось у гэтай кампіляцыі камшотаў там вось такі камшот быў двайны, а там вось трайны. Гэта рэальна пагроза вялікая для нашай нацыянальнай бяспекі-то. А ты такі сядзіш, думаеш, блін, там сапраўды там камшотам ледзь вока не выбілі дзяўчыне, блін, рэальна, гэта ж нацыянальная пагроза. Моцная відэа, моцная прэзентацыя. And in total, we Lithuanians are just a bunch of wankers who have never achieved anything, who didn't have writing, who had never created anything, when we stole Belarusian identity. Хочаце працяг? Я, шчыра кажучы, не хачу. Я ўжо выказаў усё, што можна было выказаць на гэтую тэму, а далей ён проста ходзіць па пакою і пярдзіць, не ведаю, чым тут ён можа займацца. Ну, адказвае на пытанні карацей. Гэта не так ужо і цікава. And we are getting the right. Хаця грашом я вашым заўсёды рады. Just retribution for our sins. And you know, Нагадваю, дарэчы, што стрым не акупіўся, так бы мовіць. Сядзім 3 гадзіны з нулём донатаў. Lithuanians who should, integrate in Vilnius, learn Belarusian and Russian, which is a very popular narrative, not the other way around. Yes, military exercises, self-explanatory. And the other bottom line of my presentation is how Belarusian diaspora will act in the case of the invasion. You are telling me that people who have been hammered with those narratives since the school days will take up arms or commit some kind of civic resistance against their own compatriots who armed are coming to take back their Mecca. У меня такое адчуванне, што вось пра гэтага чалавека вялася размова ў відосе пра дамінуючага куколда. То бок вось, калі хто памятае, той зразумее. Что вы тут писали? Сука, блядь, лясные... Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Блядь, ну и кал просто. Як вас не заебала яшчэ гэтая тэма? Я, походу, раблюся прафесійным праглядчыкам відосаў, блядь, ад ліцвіноў. Калісьці, вось... Ведаеце, я ўсё ж такі падымаюся па сваім статусе. Калісьці я быў прафесійным аглядчыкам Максіма Шабуцкага. Цяпер мы глядзім лекцыі пра ліцвінізм. Ужо ўсё ж такі дыскурс падымаецца з кален. І нібыта ён і насамрэч сапраўды спаў. Так. Чи Віліс заданаціў $4. Піша: я підарас.
працягваю ролик пра Ліцву. Окей. Гэта у нас яшчэ колькі? 20 хвілінаў. То бок 59:09, гадзіна 09. Вось. Дзякуй за донат, ты неверагодны. Ты неверагодны, сапраўды. Такс. Бля, я толькі зараз пачаў глыбока задумвацца, што для гэта шыза гэта ўсё па-сур'ёзнаму. Да хуй ведае, мабыць, гэта ведаеце перформанс, як у беларусіяны на ЛГБТ-парадзе. Лол упершыню чую пра гжытую арганізацыю, пра якую пра Літвіны 2.0. Беларусь перадусім, гэта вам не хіханькі-хаханькі, тут усё сур'ёзна. А відэа поўнасцю заказалі? Ну, як бачыш, не. Закідвай, мне цікава, што там запытаюць яго. Окей. Падаецца мне, што ў падвешаным да паталку манекене больш сэнсу, чым у гэтых слайдах агулам. Гэта так выглядаюць ахвяры лютовіскага абкому. Вось. Ведаеце, хто гуляў у Fallout 3, памятае гэтых бясконцых людзей, якіх з нейкага хуя просто паўсюль рэйдеры развешалі там на мастах, на розных вышках. Невядома, як яны туды залязалі, але паўсюль валяюцца, просто вісяць гэтыя трупы. І гэта тое ж самае, у прынцыпе. Сапраўды, хтосьці не паляніўся, залез туды, блядь, гэтую хуйню прычапіў. Рыл больно. Дякую стары ліцвінам, данацерам за контент. Пизда. Так, не пизда, а ильга. Попрошу без российской лаянки. They're Jerusalem, they're Vilna. I am not that. Вы не бачите. There might be good Belarusians, and we have a living place next to us. But if we're talking not in absolutes, but in generals, I think to presume that Belarusians will somehow resist it is foolish. I want to deconstruct certain false narratives that personally, Belarusians might believe. This is not GDL. This is Russian disinformation about GDL. It is a very, very big difference. Of course it can. Окей, давайте на сёння мы скончым. Вось мы даглядзелі да вось гэтай адметкі 49:16. Я яе сабе запишу. «49:16». І ў наступны раз паспрабуем даглядзець. Ось, стрымім ужо больш за 3 гадзіны. Так, калі я зраблю мем пра Ільга, ты яго выведзеш на экран? Не, на экран не выведу, але магчыма зарэпашчу. Вось, калі мем будзе добры. Ну што ж, шаноўнасас, паносас і панісас. Будзем закругляцца з вами. Дзякую усім, хто данаціў, ну то бок аднаму чалавеку, фактычна. Калі зараз ніхто не закіне некалькі яшчэ далярчыкаў. Дзякую усім тым, хто пісаў паведамленне ў чат. Дзякую усім, хто проста глядзеў нашу трансляцыю сёння. Подписывайтеся на YouTube, на Twitch, на Kik, на Telegram, на Инсту, долучайтеся до сервакоў у Дискорде, подписывайтеся на мой Twitter.
Данатьте. Спасылки на донаты знаходзяцца ў апісанні пад стрымом. Ставьте падабайкі, калі яшчэ не поставілі на гэты стрым, калі вам гэта рабіць бяспечна. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, яшчэ донатик. Ананім. 2 еўра. Ну, трымай яшчэ. Жмудзікі крынж можна не працягваць. Жмудскі крынж можна не працягваць. Дзякуй, дзякуй, сапраўды. Вялікі дзякуй. Ты неверагодны. Я штось хацеў яшчэ сказаць. Так, донатьте, спасылкі на донаты знаходзяцца ў апісанні пад гэтым стрымом. Таксама вы можете гэта зрабіць і калі глядзіце ў запісе. Памятаеце, што сэрца стрыму гэта заўсёды людзі, якія маю творчасць спансуюць. Аортай нашых стрымоў з'яўляюцца людзі, якія пішуць у чат, падтрымліваюць яго жывым, яго і мой стрым у тым ліку. Ну і куколдзікі, якія проста глядзяць, нічога не пішучы, таксама вітаюцца, але вы хаця б хоць нейкую актыўнасць там аказваеце, рэакцыі ставце, падабайкі, не ведаю, пакажыце гэты стрым сваёй маці, магчыма, яна палюбіць вас праз гэта яшчэ больш. Я не ведаю, карацей, усім дзякую за сёння. Наступны раз з вами пабачымся. Не ведаю, калі, паглядзім. Магчыма, ў сераду, магчыма, ў чацвер. Пакуль што яшчэ не вырашыў. Вось, усім дабраныч. Салодкіх сноў. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Ако вы гатовы $1,5, давайте на ноч хоть трошки пераб'ем поток шизы. Пераб'ем поток шизы чымсьці трошки больш асэнсаваным по трэцяй. А что там по трэцяй-то? Ты музыку нейкую вырашыў замовіць? Потому что музыку мы на ютубе не ставим. Хотя... Магчыма, гэта не музыка наогул. Гэта так, гэта наўрад ці музыка. Так, секундочку. У любым выпадку дзякуй табе за донат, ты неверагодны, але мы гэта ўжо не будзем глядзець, прабач. Я ўжо з усімі развітаўся. Гэта застаецца ў нас на наступны раз. Вось, мы з гэтага пачнем, каб задаць тон, ведаеш. У наступны раз трэба будзе задаць тон размове чарговай пра ліцвінізм. І ўсё. То бок, калі б гэта была нейкая некапірайтная музыка, я бы гэта зараз паставіў на развітанне, але гэта не яна, наколькі я зразумеў. Правільна ж? Не, гэта не музыка, ніхуя. Але я гэта занясу зараз. Гэта $1,5 было. То бок 5 хвілінаў. Вось, усё. Усім дабранач. Пабачымся неўзабаве. Пакуль. Гэй, ліцвіны Бог нам радзіць. Так. А лютувісы жнуць. Давайте.